Добрый вечер. Так, глядзім, ці ўсё добра. Так, ёсць. Добрый вечар. Што робім сёння? Сёння мы ў Zone Dark, і мы робім выпрабаванне, якое мы пачалі ў папярэднім стрыме. Мы літаральна не зусім няшмат паспелі. Так, выпрабаванне працягнуць, мне падаецца, яно адразу загрузіць. Так, яна была ў рэжыме выжывання. А, не, пачакайце-ка, гэта не тое. Не, гэта не тое. Выживание. Загрузить. Утки мертвые. Так, калі дата. 5-30. Ну, не уже так давно. Не, гэта... Нет, не тое. Я не бачу выпрабавання. Можа, выпрабаванне трэба за один заход зрабіць? Мы не той, каб шмат паспелі, таму гэта не страшна, бо мы літаральна дабраліся до наступнай хаты. Выпрабаванне... вось, працягнуць. Вось, працягнем адсюль. Все добра, все на месцы. Так, это уже падобна. Які план? У нас усяго зараз, таму што час ідзе ў гульні, і у нас яго не тое, каб шмат. Чым мы займаемся? У нас выпрабаванне. За 7 дзён дабрацца да гары Воўка, якая знаходзіцца даволі далёка на поўначы ад нашага бягучага месца. Потым адправіцца на ўзбярэжжа на, мне падаецца, гэта паўднёва-ўсходняя частка дзесьці. І там дабрацца да маяка і выстреліць гэтага сігнальнага пісталета. На ўсё у нас ёсць 7 дзён, гэта значыць, што мы вельмі абмежаваны. Пры гэтым, калі раней мы маглі спыніцца, калі ў нас хоць нейкія праблемы, мы спыняемся і чакаем, ну, па тыпу надвор'е дрэннае, альбо у нас не хапае чагосьці, мы аглядаем мясцовасць. Зараз нам патрэбна схапіў рэчы, пабег далей. Мы не можам затрымлівацца, і самае горшае, што можа адбыцца, гэта мы падцэпім нейкую хваробу. Вот. Таму увесь час ён вельмі патрэбны. 6 дзён 21 гадзіна у нас засталася. Я, падаецца, пачаў толькі аглядаць гэтую... Так, уся ежа нам спатрэбіцца, якая толькі магчыма. Бо можа у нас будуць нейкія затрымкі, і у нас не будзе часу проста. Фарба, ліхтар у нас ёсць? Так, мы яшчэ і замярзаем, і нават у гэтай хаце мы замярзаем. Так, дрэнна. Нам трэба неяк сагрэцца. Сагрэцца. Можа, рэчы ёсць зверху на наступным паверсе. Так, свініна. Пойдзем уверх, а потом паглядзім яшчэ низ яшчэ раз. Бо мы пакуль замерзнем, это капзда. Нам бы пачаць сагравацца ў хаце. Мы ў хаце замярзаем, это ж капец. Более суцішальныя. Давайте-ка адзенне. Хаця бы гэта. Все яшчэ не саграваемся. Швайдер. Ці ён цяплей? Не нашмат. Ты яшчэ і прамоклы. Добра. Пакуль не будем замяняць. Это ўсё не адзенне, а нам патрэбна адзенне. Можна прылегчы паляжаць, але ж нам нельга спыняцца надоўга. О, боты. Боты, можа быць. Оп, шапка, боты. Ну-ка. Шапка ёсць. Боты ёсць. Пачынаюць сагравацца? Пачынаюць сагравацца, добра. Бо наколькі ж там, блин, холодна. Наколькі ўвогуле тэмпература зараз у пакою ў гэтым? Тэмпература паветра -5 у пакою. Унутры пакоя. Так, распаливать часу у мяне няма. Каніна, няхай возьму. Это вельмі хутенька, 9 хвілін, усякое мы уже атрымаем цэлых 3 кавалкі. Так. Што-небудзь яшчэ. Колькі у нас тканіны ўвогуле? Тканіна спатрэбіцца, каб рамантаваць адзенне. Нам недахоп у нас. Бо гэта дадатковы яшчэ сродак. Так, вось. То, што хутенька разрываць, бо невядома, калі мы наступныя фіранкі пабачым. Газіровачка, тачыны камень. Спальны мяшок. Ці ёсць у мяне спальны мяшок? Ёсць. Добра. Не будем падымаць. Вось. Мне падаецца, большага агледзелі. Зараз толькі можа яшчэ штосьці невялічкае.
Шапка шерстяная. Ух. Арбата. Фарба нам не спатрэбіцца. Мы не будем затрымлівацца. Нам няма часу будзе на арыентыраванне. Аручае. Мы не паспеем сагрэцца дастаткова. Нам трэба будзе ўжо пакідаць гэтае месца і ісці далей, пакуль на дворы я дазваляю. Так. Трэба ім карыстацца, пакуль яно ёсць. Бляшанку. Ці ёсць у нас пустыя бляшанкі? 3. Нормально, гэта трэця была. Вода. Ці ёсць у нас вода? Можа, проста мае сэнс зараз вады трошки запасціся. Сагрэцца і запасціся. Мне падаецца, просто тэмпературу мы страцім імгненна. Як толькі мы выйдзем на вуліцу, без розніцы, як я тут абагрэюся, гэта бессэнсоўная справа. Мне такое подозрение. О, нормально мы так нагружены. Давайте хутенька проверим, что не патрэбна. Можа нешта адзень яшчэ апрануць. Вось, шапка. Тут у нас печатая кашуля. Я думаю, что нам трэба адрамантаваць той шведар, які у нас ёсць. Скільки часу гэта займе? Шведар. Дзе ты? Вось гэта. Дзень ремонт. Ремонт займе 1 гадзіну. Гэта занадта шмат. Мы не можем себе такого дазволіць. Абутак. Можем мы выкінуць гэты абутак, мы яго разбіраць будзем невядома колькі. Больш у нас зараз лепей. Ёсць. Пачаткі кіроўцы. Вельмі хутка можна разабраць, мне падаецца. За 10 хвілін разабраць. Падыдзе. Это дадатковая скура, і калі у нас будзе час і няма чаго рабіць, мы можам таксама яшчэ і адрамантаваць свой абутак. Абутак у нас у неблагім стане, але мог быць лепей. 1,5 гадзіны на яго ремонт. А гэта паўгадзіны. А гэта 30 хвілін. На гэтыя 30 хвілін. Што-небудзь мы можам вельмі хутенька падшыць? Блин, паўгадзіны ўсё займае. А мы можам зараз рухацца наперад. Плануем. Так. У нас няма мапы мясцовасці. Мы зараз у загадкавым возеры. Наколькі памятаю, так. Мы можам па узбярэжжу далей выбрацца кудысьці. Нам бы ва ўцешную даліну дабрацца. Я вось думаю, як мы можам гэта зрабіць. Мне падаецца, выхада з загадкавага возера ва ўцешную даліну можа і не быць. Мы зараз ідзем вось уздоўж гэтай самай чыгункі. І мы каля возера вось тут, у гэтай частцы. Придумать такого. Можа ўсё ж таки... можа вугольчыкі возьмем, зараз замалюем трошечки. Совасць. Так, вугольчык ёсць. О, звонку. Ветра няма моцнага. Нам прыйдзецца ісці. Давайте пойдем. Не будем чакаць. Там ёсць у тым баку, ёсць хаты невялічкія. Мне падаецца, наш шлях далей на наступнай лакацыі будзе ўсё роўно праходзіць праз старую дамбу, якую мы бачылі ў эпізодах. Мы возьмем па гэтаму возеру зараз пройдземся. Вітаю. Шукаем мужика ці мядзведзя. Шукаем магчымасць, шукаем сігнальны пісталет на гары Воўка. Мы зараз на загадкавым возеры агледзім хутенька дамы, якія знаходзяцца на тым баку яго. І пойдзем дзесьці вось там, у тым напрамку. Мы можам трапіць да дамбы. Праз тую дамбу мы пройдзем і апынемся ў наступнай лакацыі. Прыкладна такі у нас план. Спадзяюся, нам не патрэбна будзе, як у гісторыі, чакаць паўночнага зяння. Паўночнага зяння. Зараз не хапае ніякага адзення, каб сагрэцца, таму граемся як можам. Любое адзенне зараз будзе карысным. Палкі. Не стрэльба патроны толькі, на жаль. Яшчэ одна шапка. Паляпшэнне для нашай будзе. Фарба. Не патрэбна. Драўніна не будзем браць. Оу, мне падаецца, там воўк, так? У мяне няма зброі, ніякай зброі.
Так, воўк мне будзе праблемай. Выходзім. Мне патрэбна да тых дамоў. Можа мне атрымаецца абысці яго справа? Можа ён дайдзе дастаткова далёка. Бо ён накіроўваецца далей глыбей на возера. Я жадаў яшчэ ў тую хатку зайсці в цэнтры. Так, можа зараз. Так. Цяплей. Апранаем. У нас не той каб шмат. Так. Патчфэйр толькі адзін. Дрэнна. О, блин, заўважыў. Я магу прабегчы просто да дамоў. Ці трымаецца ў мяне. Калі ласка, адчапіся. Мне нельга патчфэйр выкарыстоўваць, мне яшчэ спатрэбіцца. Так, ён сачыць за мною. Калі ласка, яшчэ трошкі. Не чапляй мяне за жопу. Так, мы ў хаце. А дзе ён звонку? Так, што мы можам тут? Мы хоць па крыху саграваемся. Так, я ні халеры не бачу тут. Глядзім. Нічога карыснага пакуль. Талолом не патрэбна. Дрывяно возьмем. Можа пашанцуе так трошачкі ежы, але адзенне ў першую чаргу. Так. Ну, выглядае неблага. Атрымліваецца, гэта ў прынцыпе ўсё, што тут ёсць. Так, больш нічога няма. Што рабіць? Давайте колькі часу? Яшчэ ёсць час да ночы, але мы можам максимум што зрабіць за гэты час, гэта глядзець вось гэтыя хаты навокал. Зараз мы пачнулі трошкі, перабяжым у наступную хату. Так, а дзе ўваход? Ось. Цягнем аглядаць хаты гэтыя. Добра, трошечки адзення. Так, воўк адчапіўся, мне падаецца. Там яшчэ аднаго бачна на возеры. Так, у нас даволі шмат адзення. Няблага. Трэба агледзець яго, параўнаць ўсё з усім, і хутчэй за ўсё мы спынімся тут на адпачынак на ноч. Бо мы ўжо даволі стомленыя. І чым больш мы увагі пазбавімся, зараз мы можам паесці штосьці, тым лепш мы будзем хутчэй. Таму што пераход зараз будзе вялікі. Ну, наступны. Это тут да гэтых хат недалёка. Чого больш няма. Тут час ёсць адрамантаваць штосьці, давайте адрамантуем. Мы выкарыстоўваем гэтыя две шапкі, яны лепей. Ёсць лёгкая тужурка, але ж можа... замены ёй няма. Гэты слой... это значна цяплей. Прыстойная камізэлька, спартыўная камізэлька. Яна трошечкі павік. Ратуе нас. Так, ну ўсё астатняе няма варыянтаў. Мы можам адрамантаваць вось гэты шведар. Што у нас яшчэ шапка вось гэтая ў дрэнным стане. Я лепей у першую чаргу. 30 хвілін. Паехалі. Спадзяюся, цемра не будзе перашкаджаць нам.
10... Так, мы яе адрамантавалі, яна ў 100% ўжо ўляцела. Эту тужурку, яна будзе бараніць нас ад ветра. 45 хвілін. Можем не паспець. Давайте шведар замест гэтага. 1 гадзіну ён. Давайте тады тужурку ўжо. Рамонт 45 хвілін. Паехалі. Можа быць занадта цёмна, калі мы паспрабуем скончыць зараз. Ёсць. Што яшчэ можам зрабіць? Пакуль ёсць магчымасць, трэба карыстацца. Астатнія ў неблагом стане. Вось яны ў дрэнным стане. 30 хвілін рамонт. Добра. Ужо занадта цёмна. Так, не атрымліваецца. І мы стомленыя. Давайте паядзім, пап'ем. У першую чаргу пойдзе газіроўка ўся. Бо ў мяне і вады-то няма. Я толькі зараз заўважыў. Ну, такое сабе. Так, што ў нас эфектыўна, неэфектыўна? У першую чаргу вось гэтыя персікі пойдуць. Якая ежа? Блін, яна яшчэ... Можна адмена? Адмена, не. У нас шмат месца для гэтага самага. Яны яшчэ вады просто вяртаюць нам, а можна напіцца нармальна. Злакавыя батончыкі. Бо з-за таго, што там можна персікамі гэтымі напіцца яшчэ, то лепей прытрымаць. У нас не толькі шмат сродкаў вады. Ну, ложак. І адпачываем по максимуму. Нам спатрэбіцца ўся энергія. Ночны пераход мы ўсё роўна не пратрымаем. Прачнуліся цалкам адпачыўшчы. Я бачу яшчэ да раніцы даволі далёка. Можна зараз персікаў навярнуць трошачкі. Ну, добра, на гэтым і хопіць, мне падаецца, у нас вады хапае. Калі прагалдаемся, яшчэ скарыстаемся. Так, які у нас варыянты? Нам ёсць варыянт альбо выходзіць на вуліцу і ісці далей, альбо застацца тут і пачакаць. Мне падаецца, мы шмат не выйграем з таго, што будзем чакаць. Зараз пераправяраем наша адзенне. Можа, разбярэм нешта, бо ў цемры разбіраць рэчы можна браць. А я нагадваю, што сёння апошні дзень галасавання, і сёння вырашаецца, якую гульню мы будзем гуляць заўтра. Па высокай верагоднасці там будзе The Invincible, які прасоўвалі адразу некалькі чалавек, і ў нас застаўся, я так разумею, па гісторыі гучыць быццам бы адна апошняя гадзіна засталася. А вось, што гучыць няблага. Я магу адрамантаваць зараз? Не, цемра не дазволіць. Але мы амаль ужо раніца. Што ў мяне па ваге? 26 кілаграмаў. У нас ёсць даволі шмат паліва для кастроў. Я думаю, пазбавіцца ад кніг. Яны ўжо не настолькі неабходныя. Так, пазбаўляемся ад іх. Можа, распалак панаробім. Дзенне. Сабраць 4 распалкі. Эканомім трошечкі вагі. Запалак да халеры. Это добра. Антысептыка нам не патрэбна столькі, нам патрэбна 1. Можна пазбаўляцца. Таблеткі для ачысткі вады 4 штукі. Давайте пазбавімся адной пачкі. Яны нармальна так важаць. Адзенне пакідаем. Ежа ўся патрэбна. Рыштунак. Які сэнс у патронах для стрэльбы, калі ў нас не будзе часу? Ачыльны камень таксама туды ж. Але яны важаць амаль ніколькі. У нас ёсць набор для чысткі зброю. Вось па тыпу, куды мы яго. І варта гэта выкідваць. Патрон для рэвальвера 0,2 кілаграма. То бок, калі мы выкінем усё звязанае са стрэльбамі, ну, па тыпу патрона, вось гэта ўсё, то у нас вызваліцца амаль паўкілаграма. Але гэта таксама не толькі шмат.
Ліхтар адзін у нас шмат займае. Мы зможам разабраць адзін з іх? Рамонт сабраць. Мне 1 гадзіна патрэбна. Давайте разбярэм. Мы яшчэ паліва для ліхтара атрымаем за. Перальем усё ў іншы ліхтар. Дзені. Заправіць. Такім чынам сэканомім сабе вагу. Метал можна выкідваць, ён нам не патрэбны. Колькі па ваге атрымліваецца ўжо? 23 кілаграма. Гучыць няблага. Ну што, пайшлі рызыкнем? Ваўкі. Ёсць ваўкі? Или ёсць тут дзе? Так, воўку вось там, у напрамку, куды нам патрэбна. І ўсё, я больш не бачу. Мне падаецца, была яшчэ 1 хаціна. Можа, зараз абыдзем па краю і абыдзем і воўка, і яшчэ ў хаціну абыдзем. Ну, пакуль там не выглядае, што нешта знаходзіцца. Зброя нема. Гэта амаль раніца. Ну, неблага. Мы, атрымліваецца, амаль прайшоў першы дзень. 5 гадзін засталося. Ну, у сэнсе, што глобальна. 24 мы пачалі не самага па тыпу. Мы пачалі з раніцы аднаго дня. Гэта запіска. Ну, добра, можа, яна нешта падкажа на мапе потым. Так. Це у нас ліхтарк. Так, это может быть карвис. Ну, я не уверен, ці цяплее оно, ці не. Рукавицы. Доўгі шерстяны шалік. Я не упэўнены. Так само, што гэта лепей, чым тое, што у нас ёсць. Первяно возьмем. Так. По-по-по-пом. Атрымліваецца ўсё. Усё гледжана. Вельмі хутенька. Так, зараз агледзім хутенька адзеннем. Гэта не патрэбна. Можна ўвогуле кінуць камізэльку. Я думаю, проста апрануць яго. А вось гэта выкінуць. Таксама вага вельмі важна. Так, ён у добрым стане. І ён у сваім добрым стане трошкі лепей. Ага, вось што оно атрымаецца на 100. Не, агульна яно будзе горш. Гэты шалік. Ён вельмі неблагі, але ж просто з-за таго, што у нас адзін не адрамантаваны, ён горш. Мы можам яго заўсёды адрамантаваць. У нас толькі часу на гэта не. Шерсцяныя пакуль што будуць значна лепей, а флісавыя горш. Так, флісавыя горш яшчэ ў не такім сабе стане. Так, шерсцяныя рукавіцы. Атрымліваецца, мы пазбавіліся ад вагі. Нават больш. А, не, 24 кілаграма трошки набралі. Ну, нічога. Галоўнае, што цяплей зараз. Галоўнае, тут важна вельмі хуткасць, якую мы страчваем цеплыню. Мы її ўсё роўно будзем страчваць, мы добра не апранемся. Так, воўк там. Што там? Там мёртвае цело? Прапусціў нейкае мёртвае цело. Так, літаральна амаль па яму прайшоўся. Не заўважыў. Лічыў, што камень можа. Походные буты, ношеная байка. Хутенька ацэньваем. Байка будзе горш. Яна будзе горш. Буты. Будзе горш. Сама. Так, там мядзведь увогуле. Капзда. Прыйшоў, блин. Калі занадта адыйду ад ваўка, то буду блізка да ваўка, то на мяне воўк загрыцца. А калі далёка адыйду ад яго, то можа мядзведь. І там ёсць яшчэ адна хаціна. Ці варта рызыкаваць дзеля гэтага? Воўк. Мядзведь. Давайте хаціну ўсё ж такі зазірнем хутенька. Бо мне патрэбна вось туды, насамрэч, а загарнуць за вось той пагорак і направа ад яго. Вось там куды мне і патрэбна будзе.
Пробежимся. А чи не двери, ну. Ні, то я натискав. Так. Где там наше святло? Може пашанцуе тут яшчэ што-небудзь дадзем. Более суцяшальнае, гэта добра. Антысептик не патрэбны, швейны набор таксама. Тканіна можа спатрэбіцца. Пачаткі кіроўцы няхай застаюцца ўжо. Не патрэбна. Тут нічога не бачна. Лыжная куртка. Мне падаецца, яна вельмі крутая. Трэба глядзець. Гаручая. І на фасолей. Унізе нічога не бачна. Добра. Аглядаем нашу лыжную куртку. Так, яна ва ўсім лепей. Просто цудоўна. Гэта таго было варта. Так. На вуліцы мы яшчэ не саграваемся, на жаль. Чакана. Але гэта значыць, што мы будзем трохі хутчэй сагравацца у цёплых месцах. Ну і страчваць цепло не будзем менш. Таму усе пазітыўныя варыянты. Всё добра. Можа і зробім выпрабаванне. Выглядае даволі пазітыўна. Але тое пакуль. Мы на нейкага мядзведзя не трапім. Рыбацкія хаціны ўжо зазіраць не будзем, бо гэта рызыкоўна. Лепей хутчэй рухацца наперад. Аленька, ты не плануешь проверить территорию напереди? Там волки могут быть. Мне жудосно туди. Ты чому туди біжиш? Нават яны не дождаюць мне дапамагаць. Могла бы уже побегче проверить, есть там волки ці не. Так, у нас есть один фальшфейр. Это одна наша оборона. Но запалки нам ничем не допомогут. Так, паўднёвы бераг. Праз гэты шлях я павінен выйсці дзесьці вельмі блізка да гэтай да дамбы. Так, там мёртвае цело дзесьці вось тут. Паглядзець зараз. Дык вось, праз гэтую дамбу планую прайсці наскрозь. Там воўк палюе. Трэба бегчы. Трэба выходзіць воўка, пакуль магчымасць ёсць. Пакуль ён палюе на зайцаў. Карыстаемся гэтым. Як вярнулася, воўкі тут ёсць. З учорашняга стрыму не хапае галасоў. Так, зараз. Не хапае галасоў, так, ёсць. Учора мы гулялі ў Сіную, хто не ведаў, і там было вельмі шмат каментароў самой гульні. Я звычайна сам, з'яўляюся голасам у галаве тут, але ж калі ў Сіную гуляем, то так, у мяне там нават няма і слова ўставіць, куды мне на паўзу прыходзіцца ставіць. Так, мы можам выразаць трошкі мяса з гэтага аленя, але гэта будзе ваўкам гэта спадабаецца ідэя. Мы яшчэ і пахнуць будзем. Добра. Шпрыц. Рэвальвер. Зламаная страла, у нас няма часу для такога. Патроны для стрэльбы. Ну і на стрэльбу саму я нават не ведаю, разлічваць ці не. Пакуль патроны будзем насіць, але надзея вельмі невялічкая. Мы неблага так уцепліліся. Я думаю, што будзе горш. Мы зараз вось нармальна трымаем дарогу. Я думаў, мы да дамбы ўжо поўнасцю замерзнем. Але выглядае так, што мы яшчэ вось толькі пачнем замерзаць каля яе. Тым больш, што там невялічкія вагончыкі ёсць каля яе.
І наконт сінуі яшчэ невялічка. Я праверыў, ну, ўжо прайшоў час, і... чакай-ка, учорашні стрым быў не сінуя, учорашні быў персона. Вось. А гаворачы пра сіную, Hellblade 2, я праверыў, ці ўсё добра з музыкай. Просто я гуляў не... Там ёсць рэжым стрымера на выпадак, каб аўтарскія правы на страйка ніякага не кінулі. Пакуль сам я наколькі звычайна у мяне бывае так, што на гэтым самым на твічы цішацца часткі стрымаў, такое бывае час ад часу. Напрыклад, у The Long Dark ёсць уступ перад кожным эпізодам, які ў некаторых выпадках цішацца, некаторых не, як апынулася. І ён звычайна больш такі жорсткі, бо ў твіча няма... У твіча няма дазволу стрыміць шмат чаго, ну, па тыпу трансляваць музыкі шмат якой, таму такія суровыя правілы. Але у Ютуба гэтых правоў значна больш. Ну, на Ютубе тое, што нават з'яўляецца аўтарскім правам, ва ўсіх ёсць магчымасць стрыміць гэта на Ютубе. О, Фрішфаер, добра. Вось. Дык вось, добрая навіна, што Twitch не зрэагаваў ніяк. Ну, не распазнаў у сінуі музыку аўтарскую, і таму ўсё добра. Але, ну, паглядзім яшчэ, як будзе YouTube. Выглядае так, што я закінуў стрым туды. Пакуль, мне падаецца, нейкіх страйкаў не прыляцела. Ён жа правярае перад тым, як можна было вкладаць. Але не заўсёды адразу. Он можа гэта зрабіць за затрымачкай. Паглядзім, як будзе. Тады, можа, стрым поўнасцю выкладу, ніякай праблемы не застанецца. Так, это я ўжо ўсё праверу. Twitch мог не дачуць. Так, такое магчыма. Магчыма. Тут проста справа ў тым, што я яшчэ размаўляю. Ну, па тыпу, у тыя моменты, калі я размаўляю, не каментую, то гульню распазнаць складаней. Ну, не гульню, а песню. Я не такі вялікі стрымер, каб мяне правяраў нехта... Пацёрты світшот. Давайте паглядзім, што за ён. Мне падаецца, ніколі не трапляла такого. Так, набор для чысткі зброі, шасцяны шалік не. Старамодная парка можа быць вельмі ачмурэннай. Так, гэтыя шасцяныя могуць быць таксама лепей, чым тое, што ў мяне. Зараз усё агледзім, і толькі потым... Так, няма цвікадзёра. Красоўкі не патрэбны. Ну, выглядае неблага. Так, што ў нас? Адзенне. Вяртаемся да яго. Старамодная парка. Вау. Усё, я ўцяпліўся. Мы можам выкідваць гэтую. Так, гэты світшот ігня поўная. Так, можна выкідваць яго адразу. Можа гэтыя... Так, рукавіцы гэта трошкі лепш, таму старыя выкідваем. Тканіна у нас ёсць, разбіраць нічога не патрэбна. Павагі. 28, уже даволі занадта. Пачку не праверыў. Пачынаем есці тое, што у нас ёсць. Нам у першую чаргу няхай мы есці мы жадаем. Так, мы жадаем есці. Тады блішанка персікаў аптымальна. Бо ў першую чаргу трэба пазбаўляцца ад персікаў і газіровак, якіх у нас зараз да халеры. Так. Яшчэ газіровачкамі дабіць. Гэта пара кілаграмаў будзе. Добра. І мы сагрэліся даволі неблага. Так, вось яна дамба разваленая. Толькі перад заходам мы яшчэ хуценька машыну праверым. Нават, можа, садзіцца ў яе не будзем, просто зазірнем, ці ёсць там нешта на падлозе ці не. Я нічога не бачу. Ну, хай раз'ем. Зачынім за сабой, каб волкі не паследавалі. Так, там ёсць труп, там ёсць труп. Да яго я хутчэй за ўсё не дабяруся, ён там унізе.
На звагі, магчыма, яшчэ шмат дрэва, якое мы просто носім з сабою. Можа, мае сэнс яго часткова выкінуць. 4 кілаграма бервяноў з хімікатаў спасаў на стружак. Не дай шмат цяпла. Угу. Але мне падаецца, ён гарыць даволі доўга, што мне для гатавання ежы можа быць карысным. Можа, ад дрэва гэтага ўсяго пазбавіцца. Бо гэта даволі шмат кілаграмаў. Это 6 кілаграмаў усяго дроваў гэтых. О, блин. Мы зараз будем у цемры госціць па гэтай гэс. Пятровку не. У нас ужо на верхняй адзенне ўсё добра. Бутылька вады. Тое, што патрэбна. Так, спадзяюся, хопіць у мяне паліва ў ліхтары. Аглядаць усё не патрэбна, я толькі збіраюся першыя 2 кабінеты, можа праверыць. Там ёсць месца, дзе можна шмат медыкаментаў здабыць. Вось гэта добрае было бы месца, але навошта? Але яно мне трэбна. Правильно? О, патрон для стрэльбы які. Вось тут на паліцах можа быць што-небудзь. Фарштат. Дайце мне момант. Я праз хвілінку літаральна вяртаюся, зараз працягнем. Я тут. Так. Угу. Аглядаем хутенька гэтае месца ўсё.
Я думаю, взять толькі гэты пакой агледзець і можа каністр з палівам. Так, тут мне просто не хопіць ліхтара, каб нармальна паўнавартасна агледзець усё. Яго трэба эканоміць. Вітаю, Nine Ravens. Мы зараз у прабаванні спрабуем дабрацца да гары Воўка і потым хуценька да ўзбярэжжа, на якім будзе маяк. Мы зараз знаходзімся на старой дамбе, праз яе мы можам прайсці, дабрацца да наступнай лакацыі. Я спадзяюся, адтуль мне атрымаецца знайсці, як дайсці да гары Воўка. Я так-то не ўпэўнены, які ў мяне шлях. Давайте вады збярем. Вісячы мох, што ён тут робіць? Так, вады яшчэ набраліся. Мне падаецца занадта вагі. Мае сэнс ад чагосьці пазбавіцца. Пардумная скрыня. Слухай, ты не загаражваеш праход там, не? Я не выглядаю. Праверана. Наскрозь, наскрозь, наскрозь і хутчэй. Так, гэта кантрольная комната, але лера з ёй. Батончик заберем. Моё. Праз низ, я думаю, мы можем пройсці. Я зараз так разумею. Яшчэ вода, швыдар. У гісторыі, калі мы гулялі, тут быў заблакаваны праход, але ж зараз так, кансервовый нож у меня ёсць. Праз низ мы можем добрацца ў другую палову дамбы. Так, вось яна ёсць. І там адразу ёсць выхад. Сэнса аглядаць усё, мне падаецца, няма. Таму прапаную проста адразу на выхад ісці. Я не чакаю чагосьці вельмі карыснага ў дамбе. Гэты выхад зачынены. Добра. Зараз можна трошки паэканоміць на нашым ліхтары. Што у нас па адзенні? Нешта падабраў. Шкарпэта вось. Спартыўная. Добра. Так. Нам патрэбна паесці, можа. Не, нормально. Працягваем. Бачна не вельмі, але ліхтара таксама не бясконца. Давайте, можа, на запалках. У нас запалок да халеры. Асабістасці кардонных вось гэтых. Ну. Вернуць. Ось, пакінуць плаціну. І так знайшлі шлях. Няўжо цемра? Чакайце-ка, за халера. Ага, добра. Будем карыстацца запалкамі. Больш актыўна. Антысептык няхай. Штурмовы ліхтар. Амаль літр. Добра. Альбо пачакайце, мне падаецца, я ж падабраў. Так, пачакайце-ка. Для ліхтара я падабраў... Будем карыстацца новым ліхтаром. Зараз даб'ем вось гэты. Яго. Не будем яго папаўняць. Ну, дзе ён? Чаму ён у мяне не руцэ? Выкарыстаць. Ось. Карыстаемся ім, дапалім паліва ў ім і проста выкінем яго. Мне няма часу разбіраць. Так, это не адчыніць. Там няма нічога. Так, вось гэта выхад працуе. А ці магу я далей дзесьці знайсці выхад? Я памятаю, што ў мяне была праблема нейкая з гэтым. Тут далей яшчэ, вось далей, і нейкія шахі заблакаваныя. Можа, паспрабуем выбрацца тут. Так, вось. Мы на верхняй частцы... Ага. Гэта мы тут. Мне падаецца, гэта тое, што нам патрэбна, наколькі памятаю. Можна прыбраць ліхтарык. Так, выглядае это як план. Мы нават амаль не замярзаем. Можа, можам схавацца. Ці можам мы схавацца дзесьці пад чымсьці? Ось тут.
Замерзаем? Усё яшчэ замерзаем. Так, адзенне. Магу што-небудзь скінуць? Не. Павагі. Шмат важыць гэтае бярвенне. Але яно нам і патрэбна таксама. Тут засталося 0,33 літры. Колькі ў нас заправіць яшчэ? Ну, блін, ўсё паліва для ліхтароў нам патрэбна. На жаль, пакуль што. Так, балончык з фарбай. Можна, мне падаецца, выкідваць. Я замалюю, пакуль мы тут. Дзе яно было? Вось. Вугольчыкам замалюем. Зарысуем мясцовасць. Ага. Будем потым арыентавацца, паглядзім. Шесть дзён, 2 гадзіны. Мы за 5 гадзін, за 4-5 гадзін поўнасцю прайшлі дамбу і прыйшлі з загадкага возера. Няблага. Пакуль паспяваем. Мне падаецца, я не ўпэўнены, колькі нам патрэбна так-то. Яшчэ трэба прыдумаць, дзе мы будзем спаць далей. Але я не ведаю, дзе наступны прыпынак. Папярэднюю лакацыю мы яшчэ няблага ведалі, бо праходзілі яе ў эпізодах. Наступнае, бліжэйшае, гэта загадкавае возера, у якім я, ну, не загадкавае возера, а уцешная даліна. Я яе ведаю няблага, але трэба будзе яшчэ зразумець, дзе мы знаходзімся, у якой яе частцы. Ёсць верагоднасць, што мы там заблукаем. Калі мы ўвогуле дабяремся да яе, так-так. Дзе мы зараз? Невядома. Так, там труп нейкі ёсць, там яшчэ труп ёсць. Там ёсць пад'ём нейкі. Можа ён выходзіць кудысьці яшчэ. А куды у нас прыкладна атрымліваецца? У свет. Мы знаходзімся на звілістай рацэ, якая не адзначана на мапе. Ага. Окей. Але калі арыентавацца на мапу, так давайте разважаць. Вось гэты пераход ва ўцешнай на згадкавым возеры, месца, дзе знаходзіцца дамба. Мы зараз выбраліся з адваротнага яе боку па праваму боку. Нам патрэбна прытрымлівацца ракі і захарнуць налева, таму любы шлях управа нам не падыходзіць. Калі мы будзем прытрымлівацца левага боку, мы выйдзем прыкладна ва ўцешную даліну. Можа, можам ад чагосьці пазбавіцца. Блін, на чаго бы так пазбавіцца? Можа, я магу проста папіць вады і ўжо лепей будзе, а? Добра. Ну, не тое, каб я розніцу бачыў. Мы яшчэ і стамляцца пачынаем ужо. Можна спытаць шлях у ваўкоў. Апошні раз, калі я спрабаваў гэта, яны на мяне напалі. Яны пакажуць мне шлях. Вось што дакладна, так дакладна. Ці магу я прыжацца вось да гэтага боку і знайсці свой шлях далей? Можа, тут будзе нейкая пячора? Я бачу нейкую пячору, але я не ўпэўнены, ці магу я прайсці наскрозь ёю. У ідэале, калі яна выйдзе да загадкавага возера. А не, мне падаецца, гэта проста пячора тупіковая такая. Там нават нейкія прыпасы ёсць. Не на фасолі і драўляныя запалкі няхай застаюцца. Можам распаліць тут вогнішча і трошкі пагатаваць ежы. Ці патрэбна нам гэта? Яшчэ сярэдзіна дня. І мы не вельмі жадаем есці. Я жадаю пазбавіцца ад вагі. Усё ж такі, мне думаю, падаецца, трэба выкідваць. Бервяно першы варыянт, бо ён літаральна да халеры важыць. І яшчэ напісана, што ён не шмат дае цяпла. Пазбавімся да яго ў першую чаргу. Трошкі хуткасці дадасць нам. Замалюем яшчэ гэта месца з вугольчыкам. Оп. Мне падаецца, шмат часу прайшло. Я губляю час. Цікава, наколькі шмат. Ну, выглядае не вельмі моцна. 10 паўгадзінкі, можа, малюем. О, каменчыкі. Уильям Лейб. Спонсор номер 6517.
Так, тут завалено. По воде мы не дойдем, так? Добра, нам будзе замінаць. Можа знойдзем іншы шлях. Усё яшчэ прытрымаемся левага боку. Галоўная ідэя гартаць налево, пакуль мы не апынемся ва ўцешнай даліне. Так, это яшчэ паварочвае. Яшчэ далей управа, на жаль. Можа абыдзем усё гэта і неяк знойдзем шлях. Праходу можна не чакаць, так? І тут нічога няма. Бервяно? Так, бервяно. Мы яшчэ можам. Ці можам пазбавіцца яшчэ чагось? Не, прытрымаем дровы, калі на выпадак, калі нам прыйдзецца спаць дзесьці літаральна, ну, альбо спаць, альбо грэцца каля якой-небудзь скалы толькі, калі у нас не будзе магчымасці схавацца ў цёплае месца. У ідэале выкінуць іх. Ну, аптымальны варыянт быў бы выкінуць іх і спадзявацца ведаць, ад якога дома да якога дома мы бяжым. Але я не настолькі добра ведаю мапу. Моя асноўная мапа, веданне па мапе, гэта тое, што мы бачылі ў гісторыі. Я бачу, падаецца, пячору, і ў яе можа быць выхад. У мяне ёсць адчуванне, што калі я спрабаваў гэта выпрабаванне ў самым пачатку стрымаў па The Long Dark, я літаральна тым жа самым шляхом шоў. Я не ўпэўнены. Так. Не, гэта не тое. Дзе там наш? Мы не разабралі. Вось гэта, які скончваецца крыху. Я з радасцю ад яго пазбаўлюся пры першай жа магчымасці. Возьму гэтыя дровы. Трошкі замена нам будзе тым, якія мы выкінулі. У ідэале вугаль узяць. Вось, вугаль. Трэба сабраць вугля. Увесь вугаль, які ёсць. Побачым. І можна выкідваць дровы тады. Адзін вугаль значна мацней за любое палена, я так разумею. Я ўсё яшчэ прытрымліваюся паваротаў налева, але я не ўпэўнены, што я так выйду не патрэбна. І фальшфеер. Давайте, я сабраў 6 вугля. Я думаю, я магу спакойна выкідваць усе дровы. Яны займаюць шмат. Так. 5 вугля я сабраў. Ну нічога, это ідэальна. І лепей для распалкі, для пачатковай узяць пару палак. Калі вугаль яшчэ заўважым, яшчэ набярэмся. Так. Трымаемся левага боку. Замерзла чалавек. І даволі вялікая пячора. Так, архіцавая паста, шакаладны батончык. Ну что, может у тебя что-то есть? Не? Не пошанцевало. Ни ему, ни мне. Так, мне пытается шляху вверх. Вот тут мы поднимемся. Только тут есть еще одна невеличкая... Некий поворот. И он не глубоко вядзе. Глядим его. Выглядает, что далеко. Пашанцавала яшчэ вугаль. Вугля мы набраліся ўжо дастаткова. У нас вуглем. Вугля 10 кавалкаў. У 3 кілаграма умяшчаецца гэта ўсё. У адрозненне ад дроваў. Мне падаецца, прыкладна один вугаль прыходзіцца 10-2 яловых. Нешта такое. Гэта моя прыкідка. Я не вельмі разумею там коэфіцыент. Але я магу выкарыстоўваць іх, яны важаць значна менш. І займаюць менш прасторы. Так, тут ёсць выхад? Не. Я возьму яшчэ, можа, пару кавалкаў. Лепей больш, чым менш.
Акон цяжкая. 31 кілаграм. Ну так, ужо зашмат можа. Але ж мы пазбавімся зараз ад гэтага ліхтара яшчэ. Яшчэ адзін варыянт. Зараз сонейка высока стаіць. Можа лепей усё ж такі працягваць ісці, пакуль ёсць магчымасць. Няўжо гэта будзе тупік? Няўжо гэта... Толькі не гаварыце, што зараз я літаральна буду ісці ўвесь гэты шлях. І тут не будзе выхада. А не, вось. Вось ён, родненькі. Так. Основная праблема зараз ваўкі. Так, там маленька. Гэта значыць, што ваўка тут няма паблізу. А калі ёсць, то даволі далёка. А што вы там лётаеце? Над чым? Нейкі труп, якога я не заўважыў? Як звычайна. А? А вось. Няблага. Так, где мы? Як гэта локацыя называецца? Уцешная даліна. Мы ва ўцешнай даліне. Трэба толькі зразумець, дзе. Гледзячы па гары і асяроддзю, мы прыкладна на паўднёвай частцы. Давайте, блин, трэба забрацца кудысьці. Бо мы можам тут знайсці некалькі добрых хат і можам, калі дабярэмся да іх, мы можам адпачыць. Зразумець бы толькі, дзе мы. Это выглядае як поўдзень уцешнай даліны. На 100%. Так, там вялікая прастора наперадзе. Нам яшчэ вельмі шанцуе з надвор'ем. Гэтае надвор'е нас ратуе. Так, там масток, якога я не памятаю. Так. Возера, так. Адзінае возера ва ўцешнай даліне з месцам, дзе можна лавіць рыбу, яно знаходзіцца на поўдні. Гэта значыць, што наше месца, дзе мы можам схавацца, гэтая хата вялікая, ферма, яна знаходзіцца зараз на поўнач ад нас. Куды і пойдзем. Яшчэ альтэрнатыва забрацца, дзесь тут гара павінна быць. Не памятаю дзе, з радыёвышкай. Так, гэта рака, вось зараз уздоўж якой мы ідзем. Ужо вядомая. І... А куды яна выходзіць? Няўжо там... Блин, слухайце, а дзе мы? Я не ўпэўнены. Можа нам спатрэбіцца шукаць спуск нейкі ўніз. Ва ўцешную даліну. Ну так, мы на поўдні. Это 100%, я нават бачу гэтую самую хаціну. Амаль тую, якую я шукаў. А дзе радыёвышка? Яна павінна быць па левы бок ад мяне. А вось яна. Вось там радыёвышка. Знайшлі. Добра, тады альбо ў той свіран, вось там вось далёка. Альбо тут бліжэй павінна быць хата. Вось та, вось і бачна. Ідзем да хаты. Яна бліжэй. Потым трэба вырашыць, самае складанае для мяне далей пытанне. Нам трэба на воўчую гару. Але як да яе трапіць? Ну, по типу, о, блин. Хвороба боль. Болесуцішальная. І... яшчэ павязка. Вельмі крутыя спускі, мы трошки вывихнули сабе руку. Не пытайце, як гэта адбылося. Дык вось. Мы можам дайсці да той хаты, і потом трэба вырашаць, як нам дабірацца далей. Але нам трэба яшчэ адпачынак. Мы ўжо стаміліся даволі моцна. І чым даўжэй, тым больш мы стамляемся, і менш вагі можам пераносіць. То бок запаволіваемся. Это асноўная наша праблема. Яшчэ і вецер не дапамагае зусім. У хаце мы агледзім, што там толькі магчыма, і будзем там спаць. Чай за ўсё. Што у нас па часу? Пайшоў 5-й дзень.
У нас засталося амаль 6 дзён, але ну ён ужо пачаў скончыўся у нас это 5-й дзень. Так, тут па дарозе яшчэ можа быць невялічкі северан, таксама можа нейкі раштунак быць. Там машына яшчэ, але не настолькі патрэбна. Справа ў чым, калі мы зараз пойдзем спаць, то гэта значыць, што мы ачуняем дзесьці ўначы. І там застаецца адзіныя варыянты, гэта пайсці уначы выдвигацца, альбо чакаць раніцы. Якая таксама можа нам страціць проста часу. Плюс яшчэ надвор'е можа сапсавацца, гэта самае дрэннае, што можа адбыцца з намі зараз. Так, ваўкі ці вы ёсць? Бачна ваўкоў? Не бачу. Добра. Ідем. Напужаў гэты маленькі пухнастик. Зайца трусавы. Так, шасцяная шапка не патрэбна. Патрон для рэвальвера таксама не патрэбна, але ёсць верагоднасць, што мы знойдзем рэвальвер. І тады зусім сітуацыя зменіцца. Падзёртыя альпінісцкія шкарпэты. Пакуль у нас ёсць час, мы можам зараз парамантаваць. Усё роўна нікуды не спяшаемся, правильно? Нам трэба ноч неяк будзе пабавіць. Дзень, рамонт. 45 хвілін, да халеры. Так, в добрым стане зараз. Што ў нас? Так, мы можам апрануць замест. Мне пытаецца спартыўная горш. Ну, яна яшчэ ў дрэнным стане, так што без варыянтаў. Я нават кіну проста гэтыя шкарпэты. Што ў нас у дрэнным стане? Найгоршае гэта шасцяны шведр. 1 гадзіну адрамантаваць. Ну, давайте адрамантуем. Няблага. Абутак 1,5 гадзіны, наколькі памятаю. Це надта шмат. Гэта за 30 хвілін можна адрамантаваць. Карыстаемся тым, што яшчэ святло. І мы не падаем са стомленасці пакуль. Але вельмі хутка да гэтага прыйдзе. Галоўна не трапіць зараз яшчэ на ваўкоў. Бо, ну, у мяне ёсць. У мяне нармальна фальшфеераў. Можам дазволіць сабе сустрэчу з ваўкамі. Добра. Так, вот час да ночы ідзе. Цікава, калі я занадта стамлюся, ці я ўпаду просто. Я вось не помню, як гэта. Пачакайце, у мяне ёсць, падаецца, трошечки нам дапаможа. Дзе там? Кава ў мяне была. Холодная, але ўсё роўна. Не для гэтага. Холодной кавы. Трошечки энергії нам дасць. Часова. Будем хутчэй хадзіць, і менш шансаў, што просто пракінемся. У мяне няма ідэй, як дабрацца да поўначы, далей. Таму што, гледзячы па мапе, Уцешная даліна. Вось мы прыйшлі адсюль. Праз Уцешную даліну на Воўчую гару трэба прайсці дзесьці праз поўнач, усход. Прыкладна вось там. Это тэарэтычна. На практыцы я не ведаю ўвогуле, які шлях там будзе. Гэта значыць, што нам прайсці трэба скрозь усю Уцешную даліну. Галоўнае, да самалёт нам не патрэбна, галоўнае на самалёт не трапіць. Бо мы там, мне падаецца, дакладна там праходу не будзе. Калі ўжо ўсё праверым навокал, тады ўжо толькі паспрабуем праз самалёт. Так. Знаёмая хата. Так, тут можна пакарыстацца ліхтарыкам. У асноўным дзеле мэта пазбавіцца ад яго. Это наш стары ліхтарок. Засталось трошки паліва, а так нам прасцей будзе заўважаць рэчы. Так,
кістка. Тканіна може спотребіцца. What have we here? Ежа. Запасы ежы пакуль растуць. Это добра. Але мы перасоўваемся вельмі хутка. Можа, прыйдзецца зараз выкідваць частку ежы. Мне падаецца, хутка я пачну абіраць ужо, якая ежа мне патрэбна, якая не. Кава, бляшаначка. Давайте возьмем, она не важить, а моя нічого. I think I can use this. Штанные шкарпеты, мне придется в лепшем стане, чем мои бягучие. Там еще лежать. Давайте в усе их поравнаем. Более сутешальные и все. Воды. Сколько у нас воды? 2,5 литра. Это иду не только супер шмат, не только мало. Давайте возьмем еще с туалета. А, там 2 литра. Халера. Так, будем покуль носить это. Это ўсё няхай будзе. Не патрэбна. Збіраем пакуль збіраем. Мне падаецца, ужо прыйдзецца выкідваць просто гэтыя набраныя як яны газіроўкі. Они іх просто да халеры. Ліхтара малі памёра. Не то. Пум-пум-пум. Так, амаль цемра на вуліцы. Ношаны армейскія нагавіцы падыдзе. У нас няма ніякіх нагавіц паверх нашых джинсаў. Яшчэ вода. Даецца, вады нам до конца выпрабавання хутка будзе хапаць. Яшчэ эфект кавы скончыцца, і мы просто упадзем тут. Антыбіётыкі могуць быць супер важнай рэччу. Мы ўжо даведаліся гэта. Так, усё скончыўся гэты ліхтар. Просто выкідваем яго. Ён важыць кілаграм, якой мы не вельмі можам сабе дазволіць. Будзем зараз яшчэ ад ежы часткова пазбаўляцца, бо мы занадта перагружаныя. Лыжная куртка. Бярэм. Адзенне трэба будзе перабраць. Галоўнае не заводзіць маленькіх сяброў. Так, маленькія сябры гэта нашыя найлепшыя сябры. Так, гэта ўсё херня. Эфект аховы стомленасці, вось гэты, які кава давала ў нас ужо знік. Галоўна не ўпасть зараз. Просто дзе стаім. Партыйная шкарпэта не. Смецце. Галоўная мэта на раніцу. Перабраць усё адзенне, перабраць усю ежу. Магчыма пазбавіцца часткова ад чагосьці. Адзенне дакладна ў нас больш, чым патрэбна. Пакуль яшчэ святло, можа мае сэнс дакладна зараз гэтым заняцца, перабраць. Не патрэбна. Яшчэ армейскія нагавіцы, але іх трэба адрамантаваць усіх. Ідэальна. Так, добра. Перабіраем наша адзенне. Стану каля ложка, бо мы, магчыма, не зможам ужо ў цемры скончым нашы праверкі ўсе. Так. Пацёртыя нагавіцы на вонкавы слой. Гэтыя джинсы херня, таму іх замяняем і проста іх выкідваем. Тут у нас прыстойныя шкарпэты горшага стану, чым ты, які на нас апрануты. Выкідваем.
Тут ёсць ношаная старамодная парка і прыстойная лыжная куртка. То бок гэтая падзёртая лыжная куртка нам не патрэбна, яна нічога нам не палепшыць. Так, ну добра, у нас ёсць штаны у добрым стане. Зараз вось гэтая амаль разарваная. За 30 хвілін можам іх адрамантаваць. Не атрымалася. Добра. Сонца яшчэ хапае для гэтага. Не атрымалася. Ды што ж ты будзеш рабіць? Зараз яшчэ і цем раскажа, што па тыпу, цёмна занадта, я не бачу ні халеры. Так, атрымалася, добра. Магу я яшчэ паспець адрамантаваць гэтае. Давайте паспрабуем. I could eat anything right now. Оп. Добра, паспелі. Збольшага. Яшчэ буду... Гэта гаворыць, што гадзіну, я хутчэй за ўсё не паспею, але спроба... Няхай усё, цемра. Так, трэба паесці перад сном. І вады I would папіць. drink almost anything about now. Пачынаем з персікаў, бо яны шмат даюць. Яны даюць шмат адначасова даюць вады і не тое, каб шмат калорый. Яны даволі важаць шмат, таму яны ў першую чаргу пайдуць. Так, павагі. Ўсё, у прынцыпе, мы скончылі з... Гэта была апошняя. Тады паехалі па газіроўцы. Яны даюць пазітыў. Ну, толькі калі нам. Гульцам. Персонажу трошки без розніцы. Газіровак. Да халеры. У нас прыкладна... амаль 2 кілаграмы газіровак. Але... яны даюць у асноўную воду, і у нас ёсць яшчэ 5 кілаграмаў вады. Я думаю, ад газіровак пазбавіцца ўсіх. Мне падаецца, вада больш эфектыўная ў гэтым сэнсе. Хоць і калорый не дае. По калорыях, мне падаецца, калорый астатніх хопіць. Давайте скінем усе газіроўкі. Вось. Ад вады мы яшчэ паспеем пазбавіцца. Так, можна спаць. Бо літаральна ўжо падаем на месцы. Так, гэта ўжо сярэдзіна... Мы нармальна так праспалі. П'ем вады. На дворе, глядзячы на ўсё такое сабе. Так, што у нас у першую чаргу пойдзе? Корм для сабак. Мне падаецца? Так, у першую чаргу корм для сабак. Потым, што у нас? Усё даволі неблагое, насамрэч, калі так паглядзець. Мне падаецца, арахісавая паста выглядае як добры кандыдат. Яшчэ вадою дабіць. 32 кілаграма, нешта у нас занадта. Чаго яшчэ мы набраліся такога? Трэба глядзець. Я разлічваў, што колькасць будзе менш за тую, з якой мы прыйшлі сюды. Бляшанкі можна павыкідваць. Гэта недастаткова. Ежы мы набраліся, гэта добра, але ці... Ну, вада, у асноўным вада. Выглядае так. Што яшчэ? Калі пазбавіцца ад гэтых запалак, ад часткі запалак. Вось гэтай можна 2 выкінуць. Кінуць усё, кінуць усё. Гэта невялічкая вага, але ўсё ж такі. Болей суцяшальных столькі не патрэбна. Кінуць усё. Вось гэта непоўнае, можна таксама выкінуць пакуль. Ну як, у нас хапае таго, што ёсць. Антыбіётыкі прытрымаем, а таблеткі для ачысткі вады ўжо не патрэбныя. Бо мы зараз носім з сабой шмат вады. Яшчэ новае адзенне знайшлі. Варыянты яшчэ пазбавіцца ад фальшфеераў, але фальшфееры могуць спатрэбіцца, каб адпудзіць ваўкоў. Ну і падаецца ўсё, мы не можам нармальна так нічога пазбавіцца. Але ўжо ўсё ж такі гэта адзін дадатковы кілаграм можа вырашыць, як хутка мы будзем перасоўвацца па мясцовасці. Хуткасць для нас вельмі важна. Можа ад ежы. Давайте паглядзім, якая ежа яшчэ можа нам не спатрэбіцца. Якая у нас хреновая. Гэта ў 2 разы і больш. Зараз арыентуемся прыкладна на такі расклад.
Тое, што дае калорый у 2 разы і больш, чым яго вага, тое мы пакідаем, астатняе выкідваем. 0,1 гэта 0,1 і 250 дае. Гэта ў 2,5 разы. Ну, гэта і пакідаем. Злакавыя батончыкі таксама. Крэкеры увогуле ў 6 разоў. Чыпсікі ў 3 разы. У 5 разоў. Угу. Нічога не падыходзіць пад гэта. Найбліжэйшай тады атрымліваюцца вось гэты бляшанкі свініны з фасоляй. Мы можам выкінуць іх усе 4, і тады ў нас вызваліцца месца на 1 кілаграм. Гэта тое, што нам хопіць. Давайте ад іх пазбавімся ў першую чаргу. Усё. Плюс-мінус нармальная хуткасць. Так, тут ёсць яшчэ адзін ліхтар, які я сабою браць не буду. Могу я тебе? Толькі ў тебя. Take it. А, там я нормально скончу. Поверь. Так, надвор'е даволі холоднае. Калі мы ідзем зараз на ўсход, так гэта у нас газіроўка. Не. У першую чаргу будзем піць ваду. У нас наш шлях ляжыць прыкладна туды, на поўнач. Вось тое, куды я гляджу, на той гары павінна знаходзіцца тое, што засталося ад самалёта, які тут упаў. Але нам трэба яго неяк абысці. Мэта не самалёт, мэта тое, што прыкладна ў тым напрамку. Нашы магчымыя прыпынкі гэта Северан зараз на ўсходзе і яшчэ гарадок. Але я не жадаю ў гарадок захадзіць, бо мне прыпасаў не патрэбна. Засталося 5 дзён. 5 дзён 3 гадзіны. Сон заняў шмат часу. Неблага можа было бы кавы прыгатаваць. Вось што я не падумаў. Кава можа вельмі спатрэбіцца. Невялічкія бусты да хуткасці нашай, ну, па тыпу, да нашай стомленасці, гэта добра. Давайте так і зробім. Можа, дойдзем до Сверана зараз, распалім агонь. О, чалавек памёрла. Более сцішальную ад яго ўжо не бярэм, непатрэбнае. Гэта воўк? Не, гэта не воўк, гэта аленька. Так, вось там Сверан. Ад Сверана мы потым пойдзем на вось туды ў лес, і скрозь яго мы прыблізна павінны выйсці туды, куды нам патрэбна. Я спадзяюся, я не ўпэўнены дакладна, ці ёсць там праход, мы зараз будзем яго шукаць. І ў нас будзе паўдні. Паўдні можа не хапіць. Каб дайсці і абшукаць, будзем хутчэй за ўсё ўжо ў цемры шукаць. Можа забіць на Сверан? Тады мы замёрзнем. Блин. Добра, заходзім у Сверан, грэемся, я распаліваю агонь. І мы яшчэ... Што ў нас ад гэтага плюс? Каву я жадаў зрабіць, так. Бо стомленасць у нас, ну, мы даволі шмат носім. Што ж такі. Нам пашанцавала за дзеннем, але адзін не важыць. Вопратка гэтая вся наша. Сверана нам шмат не патрэбна, а прыпасаў таксама. На адзенне я нават не разлічваю знайсці яго тут. Таму, можа, мае сэнс адразу проста... Так, інструменты. Ежа таксама нам не тое, каб... Нам нічога не патрэбна атрымліваецца. Можам працягваць шлях так, як ёсць. Нам толькі наадварот адвагі трэба пазбавіцца. Адзінае, што нам можа быць пазітыўнае, чаго ў нас няма, гэта зброя. Такая таксама важыць.
патроны для стрельбы. Guess we prepared for Блин, anything. подобрал не то, что не потребно. Потом вирішимо. Ножовка не потрібна. Пер'є так само. Мені здається, там я ще одне перо подобрав, але він не потрібний. Добре. А ніяких револьверів, стрельб я не бачу. Паліво для ліхтара потребується. Особисті, коли у нас на шляху може трапити ніякі шахти. Не упевнений. Дорозі у нас. Так, добре. Гаруче одразу використовуємо, бо ми не будемо затримлюватися, нам нельга довго чекати. 7 хвилин і закидуємо уголь. 1 година. Ну, добре. Поваги занадто. А, не палево додать, а разместить бляшанку. Разместить. Еще бляша. И, место скончилось. Готовить. Кавы. І може має сенс не тільки кави, а ще й гарбатки собі зробити, каб нам спалося хутчэй. Калі гарбата дає ефект того, що ви висипаєтеся лепей. Так, 10 хвилин. О, блин, я не приготовил бляшанку до конца. Так, гарбата. Готуємо ще бляшанку кави, бляшанку гарбати. І будемо користатися іми. Так, ми ще таким чином використаємо частку води нашої. Беремо бляшанки. Добре. Поп'ємо води, бо нам багато ці потрібно нам зараз пити, тільки у нас застомленість. Покуль не критично. Потримаємо її ще. Так. Але ж... Добре. Солому. О, там... Не. Халя разъезжай. 29:30. Это у нас вага наша. Добре. А я нагадываю, что сегодня вырашается, во что мы будем гулять завтра. Самый лидер у нас The Invincible, и на его просовывали довольно долго. Тому шансов, что нечто его пераб'е, невеликое. Хутчэй ўсё пратрымаецца до наступного тыдня. У мяне была думка завесці яшчэ один стрим по галасаванню, бо у мяне ёсць адчуванне, што ў кагосьці пачынаюць збірацца яшчэ балы. Хтосьці іх не выкарыстоўвае на поўную. Вось, паглядзім яшчэ, я думаю. Бо пакрыху, каб знізіць планку стрымоў. Не ведаю пра каго, так, невядома. Гэта невядомы чалавек. Ёсць жаданне трошкі знізіць планку для максімальнага, то бок максімальнае, на што мы пакуль змаглі праціснуць, гэта вось 25 000. І гэта магчыма, калі некалькі чалавек закидываюць і прасоўваюць одну гульню. То бок за 1 тыдзень прасунуць. Жадаю даць магчымасцю тым, хто у адзінку прасоўвае нешта, даць ім трошкі больш магчымасцяў. Я не ведаю, ці мае сэнс. Ну, можа, гэта наадварот, я сам, я раблю дрэнна, я яшчэ не ўпэўнены, што гэта добрая ідэя. Мне падаецца, пакуль не паспрабую, не даведаюсь. Але ёсць такая думка, паспрабаваць нешта такое, вось, па тыпу, можа просто хацелася, каб людзі ведалі, калі будзе перамога гульні, па тыпу, раней, чым гэта адбудзецца, то бок, чалавек можа паглядзець, што вось гульню, якую ён жадае, ён пабачыць у такі-то дзень. Вось. Таму альбо гэта ўводзіць на рэгулярнай аснове, альбо, пакуль не ўводзіць увогуле. Так. Так, мы не ведаем, дзе мы дакладна, але калі глядзець на Ваўчэшную даліну. У нас ёсць 2 ракі, якія ўваходзяць в Навучую гару. Навучую гару ўходзіць толькі адна, правая, за якой я зараз пайду.
Ну, то бок там будем пратрымлівацца. Мне падаецца, можна ўжо кавы і папіць. Альбо пачакаць, пакуль мы будзем жадаць больш піць, насамрэч. Бо нашу смагу, ну, зацішыць тоже патрэбна будзе. Усё ж таки вода сышла на... Так, воўк. Ідзем назад. Таксама я думаю, што на стрыме, гледзячы на тое, колькі людзей глядзіць, ну, рэгулярна, так, і хто пішуць у чаце, і хто галасуе, я магу дакладна сказаць, што нават зараз у войсе ёсць людзі, якія набіраюць пакрыху, ну, у войсе, я гавару. Тыя людзі, хто зараз глядзіць, слухае гульню, яны у вас пакрыху набіраюцца гэтыя балы. Вось. І ёсць меркаванне, што ёсць нейкая пэўная колькасць балаў, якая не выкарыстана, вялікая даволі колькасць балаў нават. Большая, чым, ну, больш актыўна вось зараз знаходзіцца ў спісе. Яна ляжыць у людзей, і яны проста пакуль не галасуюць ні за што. Вось такое у мяне меркаванне ёсць. Альбо галасавалі, і ў іх проста накапліваюцца. Ну, зараз. І гэта нармальна, я не супраць. Тут хутчэй ідэя ў тым, што калі ёсць спіс гульняў, якія ёсць жаданне паглядзець, там абмеркаваць, пагуляць у іх, то ў гэтым быў сэнс галасавання, у тым, каб пабачыць тое, што цікава вам. І калі ў чалавека няма ідэй, на што б такое закінуць, то чаму бы не? Можна балы і прытрымліваць. Пячора, ці наскрозь яна будзе? Выглядае як звычайная. Так, выглядае як звычайная. Ёсць нешта ў ёй? Это выглядае як ляжанка, так? Так, это ложак. Мы пакрыху замярзаем. Это не тое, каб дрэнна. Нам хопіць гэтага. І сярэдзіна дня. Выглядае неблага пакуль што наша сітуацыя. У нас ёсць усе шансы прабрацца на наступную локацыю, і там ужо знайсці нейкае сховішча. Нават калі мы знойдзем... Я не ўпэўнены, як будзе выглядаць пераход. Калі пераход будзе выглядаць як пячора, то мы яшчэ там, хутчэй за ўсё, і правядзем ноч, калі яе знайдзем. Галоўнае ведаць, што яна выходзіць на патрэбную нам лакацыю, бо пераход на не тую лакацыю, і мы заблукалі. Так, там воўк. Якога мы абышлі. Мне падаецца, мне патрэбна яшчэ далёка на ўсход, я недастаткова закарнуў. Добра, што цёпленька нам. За дзень нам вельмі пашанцавала. У папярэдні раз я амаль голу тут бегаў. Але мне падаецца, я больш месцаў наведаў, бо я не ведаў, куды ісці раней. Так, вось гэта вядзе да... Павінна весці. Давайте-ка намалюю. Ёсць вугольчыкам? У якой частцы мы знаходзімся? Так, гэта яшчэ тая частка, якая ідзе на поўнач. Добра, працягваем ісці па дарозе, я ўжо збіраўся ўправа згарнуць. Але ж, то калі ёсць паварот туды, вось тут праход. Я бачу, гэты дрот ідзе электрычны ў гэты бок. Давайте яго праверым. Магчыма, праход ёсць у гэтым напрамку. Выглядае, што так. Пачакайце-ка, а куды гэта будзе прывядзе мяне? Так, пачакайце-ка. Гэта где? Паварот направа павінен весці на ўсход. Гэта ўсходні паварот. А на агульнай мапе ўсход ад нас гэта ў цясніну. Давайте паглядзім, куды правядзе. Просто зазірнем. Или нам ничто не будзе перашкаджаць тут. Што? Бачу. Бо магчыма, тут і не будзе прахода. Ёсць такая верагоднасць. Я бы жадаў, каб яна была, але я не помню. У мапе паказвае, што гэта будзе цясніна, але хадзяра ж яго ведае, куды яна нас прывядзе, правильно? Гэта дарога. Можа, увогуле тут дарогі тут ніяка няма. О, няма ніякага тут параходу, тут заваліла ўсё. Паліва для ліхтара.
І нічого, що нагадувало би проход далей. Добре. Стомленість покриху підвищається. Давайте зараз поп'ємо кави. Угу. Это снизило нам стомленность, и мы меньше жадаем пить. Будем прытрымліваць вось таким чынам будем запавольваць нашу стомленасць, каб яна набіралася павольней. The cold is making my head feel thick. Так, это сярэдзіна дня і падняўся ветер. Колькі часу? 5 дзён, 4 хвіліны. Літаральна 5 дзён засталося. Што мы, як мы паспяваем? Прасоўваемся пакуль што мы не блага, але пад'ём на воўчую гару гэта само па сабе выпрабаванне. І нам спатрэбіцца хутчэй за ўсё вызваліць трошкі больш месца ў нашым інвентары. Бо будзе вельмі карысна падняць на гору сабе вяроўкі, з выкарыстаннем якіх мы ўжо зможам спусціцца і вельмі скараціць сабе дарогу. Раней так было, я зараз не ўпэўнены. Раней падняцца было вельмі доўга, і адзіны шлях, ну, уніз, самы лепшы шлях уніз было прынесці туды 2 вяроўкі, кожная з якіх там колькі па 4 кілаграма. Бок 10 кілаграмаў, але вы занимаеце толькі гэтымі вяроўкамі. Это воўк? Мне падаецца, гэта воўк. Альбо гэта просто пень. Альбо так, пні не ходзяць. Я, наколькі мне вядома, пні нікуды не ходзяць. It's goddamn freezing. Так. А ці магу я дазволіць сабе ўніз ісці? Я не магу дазволіць сабе ўніз ісці. Трэба прыйдзецца ісці і пужаць ваўка. Пашлі яго напужаем. Адзінае, што ў нас ёсць, гэта фальшфейр. Мы можам некаторым часам ім пакарыстацца. Можа пашанцуе, ён увогуле нас не праігнаруе. Я жадаў зайсці ў гэтую хату разваленую, бо там ёсць месца, дзе пагрэцца. Можна было бы распаліць агонь, але воўк усё збівае. Я бы пратрымаў яшчэ нашыя фальшфейры, і актыўна ім бы не карыстаўся. Бо зараз мы будем пераходзіць на тэрыторыю, на якой я не ведаю, куды мы ідзем. Гэтая частка яшчэ была простая. Так. Павінен шлях падымацца ў гору, але самае складанае ў гэтым, што нам, магчыма, не патрэбна туды. Нам, магчыма, неяк трэба абысці. Будем зараз глядзець, якія альтэрнатывы у нас ёсць. Магчыма, мы можам падняцца па дарозе ўверх. Так, там яшчэ воўк. Пойдзем уверх пакуль. Зверху мы можам спусціцца, уверх мы хутчэй за ўсё не падымемся, калі пажадаем. Альтэрнатыва яшчэ, дзе пагрэцца, была яшчэ хата вось там уверсе. Не ўпэўнены, што мы яе знойдзем там зараз. Яна дзесьці даволі далёка. Так, я не бачу нічога некага праходу. Вось гэтыя камяні выглядаюць як месца, дзе можа быць схавана пячора. Пойдзем туды. О, дзякуй вялікі. Наводь бастард з'яўляецца 2500, а гэта значыць, што яны дзесьці на 4-м месцы павінны быць. О, яшчэ 2500. І гэта яшчэ вышэй. Мне падаецца, гэта зараз павінна быць 3-е месца, але я дакладна... Пачакайце, гэта пячора. Мне патрэбна пячора, якая будзе праходам наскрозь. І яшчэ 500. Угу. Трэба паглядзець, якая сітуацыя зараз.
пячора звычайная. Можа месца, дзе распаліць агонь ёсць, не? Мне падаецца, зараз добрая ідэя будзе распаліць агонь. Мы і так саграваемся, але я прапаную хутенька пагрэцца. Вітаю, Метаігорый. Так. Распалім. Снизилася, да, дадзім вуголь. Так, мы хутчэй разогреемся. Так, что я яшчэ магу? Давайте поп'ем яшчэ кавы. Будем трымацца, мы яшчэ не ведаем, дзе нам ісці, таму кавы спатрэбіцца. Не ўсё сур'ёзна. Там ёсць верагоднасць, я не ведаю, я зараз не паглядзеў, не паспеў. The Invincible ўсё яшчэ на першым месцы павінен, бо там далёкая розніца была, дзесьці ў 8-10 амаль тысяч. Таму я чакаю, што Voidbusters дзесьці трапіў у другое альбо трэцяе месца. Зараз павінна выпаўсці. Пакуль граемся, ідеальны момант пачакаць. Где же у нас? Давайте трошки поедем. Ой, The Invincible на першем месте. 32 тысячи. Ни халеры себе. Йока-Лейле 25 тысяч. И Voidbusters 20 тысяч. Добро. Так. Перебить The Invincible вельми складано будет. Мне падаецца, аргана никому не даст. Это разрабить. Так, гэтыя батончыкі працягваем есці. Мне падаецца, яны самы найгоршы з нашых варыянтаў зараз. Вось арахісавая паста не даедзена яшчэ. Вось, добра. І вады наверх. Вады можна... Не, вады не трэба піць. У нас ёсць кава і гарбата. Спаць не будзем зараз. Няма неабходнасці. Яшчэ дзень і можна яшчэ бачыць штосьці. Invincible добрая. Так, мне вельмі спадабалася. Крутая штука. Мне усю дарогу цікава, што у мне ёсць такое адчуванне ў гульне ў The Invincible, што штосьці нам, ну, па тыпу нерэалістычнае, ну, па тыпу штосьці з'яўляецца, ну, не то, як нерэалістычнае, а ў сэнсе, што штосьці не так, як мы бачым. Таму што, нагадваю, у нас ёсць там, прабачце за спойлеры для тых, хто не ведае, для The Invincible. У нас ёсць істоты, якія робяць вельмі моцнае электрамагнітнае выпраменьванне, не выпраменьванне поля. І вось гэтае поле знішчала на працягу тысячагоддзяў любыя іншыя віды жывёл. Ну, па тыпу, там жа рыба ёсць. То бок, атрымліваецца, рыба альбо нешта яшчэ не магло эвалюцыяніраваць у тую форму, якая магла бы выбрацца на зямлю і існаваць там. Таму што там ужо знаходзіліся вось гэтыя жывёлы мелкія электрамагнітныя. Такім чынам, і яшчэ яны пашкоджваюць розум. Ну, па тыпу, робяць літаральна там самымі раслінкамі людзей. І людзей, і хутчэй за ўсё, і любыя іншыя істоты жывыя. Ну, так, нашай формы жизни. У мяне ёсць меркаванне, што штосьці ўжо пашкоджана ў галоўнай гераіні ў галаве. І ўсё не зусім так, як мы бачым. Я ўсё шукаю гэтага моманта нейкага ў гульне, але яна зараз вельмі цвярозая такая фантастыка, без нейкая, па тыпу, няма моманта гэтага сам падманваючага апавяданніка. Я не ведаю, як гэта перакласці, па тыпу, калі той, хто апавядае, яму нельга давяраць. Па тыпу, ўсё, што вы бачыце, гэта нерэальна. Можа быць, сон сабакі ў гэтым сэнсе. Гэта я ў Hellblade перагуляў? Не-не-не, гэта меркаванне з'явілася занадта раней за Hellblade. Я просто, ну, па тыпу, калі ідзе ўплыванне на розум, я чакаю нейкай гульні з розумам. Ну, па тыпу, з намі, як гульцамі. Хутчэй за ўсё такога не будзе ў Invincible, але вось, ну, такая вось думка, я ніяк ад яе пазбавіцца не магу. Так, мы сагрэліся, добра. Ідзем. Двор'е сапсуецца і сапсуецца, але зараз мы працягнем даўжэй. Бо трошки пагрэліся. Нам трэба знайсці пячору, якая выведзе нас далей. Я не ўпэўнены, ці ёсць яна увогуле. Так. Няма. Вельмі дрэнна для мяне гэтае падарожжа можа скончыцца.
Ёсць яшчэ варыянт, што там будзе праход каля гэтага самага каля вадаспаду. Ён дзесьці вось тут, там далей павінен быць, я не ўпэўнены дакладна. А што калі астрагатара на арбіце не існуе? Вось гэта, напрыклад, рэч. Мяне, ну, у нас ёсць чалавек, які з намі размаўляе, але мы не ўпэўнены, ці ёсць ён, ці не. Можа, прыманне рашэнняў мы размаўляем не з астрагатарам. І яшчэ, там ёсць момант з астрагатарам, вельмі важны момант, на мой погляд. Глядзіце, мы згарнулі на гэтую планету, калі астрагатар, ну, там у пачатку гульні ёсць момант, просто толькі які распавядаецца вельмі хуценька, вельмі коротенька у гэтым самым. У моманце, літаральна. Давайте яшчэ пап'ем гарбаты, мы не ведаем, калі мы будзем спаць насамрэч. Бо нам трэба, просто абавязкова трэба знайсці месца, дзе знаходзіцца гэтая пячора. Так, воно на вок нейкага не трапіць. Што калі Invincible ўжо прыбыў? Вось гэта я думаю, што не. Але давайте я думку зараз разгарну далей. У нас быў момант у самым пачатку гульні, у коміксе, літаральна ў самым першым, першая самая катсцэнка такая па тыпу коміксавая. Паказваецца, што наш галоўны астрагатар знайшоў нейкі дзіўны камень па тыпу экспедыцыя паспяховая. Мы адпраўляемся дадому. І потым астрагатар змяняе курс, каб паспрабаваць здабыць нешта на планеце, якая нахрен нікаму не здалася. Што гэта за камень? Можа, гэты камень уплывае, нагадваю, гэтыя істоты уплываюць на электрамагнітным полем. І ўжо нам вядома, што яны могуць паўплываць так, каб вырубаць чалавека нахрен. Мая думка далей, што не гэты камень, гэта частка гэтых жывёл, ну, калі называць іх жывымі істотамі, якую мы знайшлі на планеце. І яна паўплывала на яго, каб ён прыбыў на планету. Я не ведаю, я не чытаў кнігу, але ёсць я думаю, што магчыма, прыкладна такі ж камень знайшлі, за Invincible прыбівае на планету якраз з-за таго, што нешта здарылася з папярэдняй групай, ну, па тыпу з гэтымі, як ён забыўся, Конкорд, альбо нешта такое іх назва. Так, там нейкая пячора ёсць. Вось тут была пячора, так, я зараз узгадываю. Давайте агледзім яшчэ каля вадаспада, можа нешта знойдзем. Дык вось, і астрагатар, на яго паўплывала гэтая жывёла, каб прыбыць дадому. Але гэта ўсяго толькі меркаванне, таму што астрагатар пашкодзіў тады нагу, калі за гэтым камянём лес. І ён не спускаўся на зямлю, і камень ён нікуды не аддаваў. Атрымліваецца, што мой план валіцца толькі, ну, мая ідэя валіцца толькі, ну, толькі з-за таго, што калі яна ж так жадала апынуцца на зямлі. І дзякуй за Longest Journey, КамАЗ. Калі яна так жадала апынуцца на планеце гэтай, то чаму яна не зрабіла так, каб гэты камень быў пераданы з кімсьці? Прыкладна такая штука. Можа, гэта варожая? Ну, увогуле нейкая істота. Ну, то бок, гэта можна раскручваць далей варыянт, але я не ўпэўнены. Вось на гэтым моманце у мяне ламаецца ўсё. Бо мне падаецца, мы трапілі на гэтую планету не проста так. Не таму, што астрагатар такі: «О, я ведаў, што там зацікаўлена, таму гэта была мая ініцыятыва». Я думаю, што нешта накінула яму гэтую ідэю. Трошкі ежы. Энергетычны напой. Можа, варта яго забраць з сабою? Давайте возьмем. Можа, врятуем мне жыццё. Томатны суп. Не, у нас занадта і так ежа. Ідзем у пячору. Магчыма, яна выведзе нас на іншы бок. Пячора, яна тут дзесьці была. Вось. І наш праход, але не проста пячорка такая маленькая. Так, добра, гэта паўнавартасная. Наколькі памятаю ў эпізодзе, у яе не было выхада на іншы бок, але можа... Запусціў учора Long Dark на апошняй складанасці 2 разы памер і вырашыў, што з мяне хопіць. Ну, я скажу, што, ну, яна ўсё ж такі так, яна складаная. Зараз, ну, колькі мы гадзіны з вамі нагулялі, нармальна так, ну, мы эпізоды ўсе прайшлі, я крыху сябе больш плюс-мінус упэўнена адчуваю. Але на пачатку, калі я толькі далучыўся, ну, па тыпу, з доўгага перапынку,
Я не ведаю, но я не здзіўлены, што я вельмі хутка скапыціўся тут. Так, вугаль, ці браць яшчэ дадатковы? У нас яго да халеры. Пакуль возьмем, калі што выкінем. У мяне ж вагі... А, у меня вагі не занадта. Добра. Будзем трымацца зараз правага боку. I think I can Дрэўка use стралы, чыпцікі. Добра. Вугаль. Ёсць вогнішча, але ці нам патрэбна спаць? Нам спаць не патрэбна, толькі холодна. Так, працягваем трымацца правага боку. Там на той складанасці выпадковая лакацыя і запалкі не даюць. Ага. Окей. Я, просто я ўжо планаваў... Мне падабаецца Long Dark, такой даволі чыловая штука. Бавім час, але ўжо трошки прыелася. Я думаю, переключыцца на нешта іншае. Але ўсё ж таки, не гледзячы на... То бок... Пытанне вось зараз. Ці варта гэта ўзнагароды? Там у папярэдні раз было нешта супер асабістае вось за гэтай вадою. Мы можам распрануцца поўнасцю. Давайте так і паспрабуем адзенне поўнасцю зняць. Так, зняць. Занять, усё. Wonder if I can drop any of this gear. Здымем усё і пройдзем скрозь ваду. Холодно. Так, распалка. Рабочыя пачаткі не тое, каб нам было патрэбна. Прыць першай дапамогі не патрэбна. Патрэбна. Wanna lay Шерстяная павязка, добра. Так. Што-небудзь яшчэ? Не бачу нічога. Пайшлі назад. Нам гэта вогнішча не тое, каб патрэбна. Назад. Ап, толькі сакрыліся ізноў. Добра, апранаем зноў назад усё. Адзенне. Блин, можна хуцень, ласка. Насіць. Ось гэта вельмі карысная рэч. Дадаткова яшчэ месца, штука, за якой мы можам атрымаць цепло. Так. Нагавіцы. Все, грэемся. Так. Ось. Усё. Абагрэемся неяк. Разбярэмся. Так. Нягледзячы на тое, што холодна. Мы літаральна ўсё цепло страцілі, пакуль скрозь студзённую воду прайшлі, але нармальна, сойдзе. Дык ось, The Long Dark ўжо трошки прыеўся. Я думаю, пераключыцца. І было такое жаданне, бо ёсць жаданне трошки час ад часу паспрабаваць яшчэ. Вось так можна прайсці. Можна вось самую высокую складанасць паставіць. Ёсць што паспрабаваць, але я думаю, мы можам гэта паспрабаваць, калі мы ўжо дабяремся да апошняга эпізода, калі ён будзе. Калі ён выйдзе, калі ён будзе перакладзена, вось у гэты момант, я думаю, мы яшчэ трошки патыкаем. Так. Чакайце-ка. Выхада я тут не знайшоў. На Firewatch адпраўляецца 1500. Дзякуй вялікі. Я не бачу выхада. Гэта пячора хутчэй за ўсё тупіковая. Яшчэ раз абыходзім усё. Зараз паспрабуем загарнуць улева, калі будзе нейкі праход, можа нешта такое, але выглядае, што так. Ніякай магчымасці згарнуць. Вось адзінае месца, дзе можна было згарнуць, і тое тупіковае. Не, я не супраць таго, мы атрымалі вельмі карысны прадмет. Але ж мы тады не выберемся. Так, это мы по колу ходзім. Блин. Мы можам распаліць вогнішча тут і пасядзець, але ж навошта? Увесь план быў перайсці на наступную лакацыю. І я вітаю цябе, ваўчара, я не павітаўся. У нас застаецца 10 хвілін до конца голосавання. The Invincible ўсё яшчэ на першым месцы, і яго складаненька будзе перабіць. Вось, але у нас галасаванне ўсё ж такі скрозь тыдні праходзіць, таму ніякай праблемы. Так, ці яшчэ пагрэцца, ці пайсці на вуліцу? Трэба бы яшчэ пагрэцца, мне падаецца.
А тое, што зараз праходзіцца, гэта нейкія асобныя сцэнарыйка, якія не звязаны з асноўным сюжэтам. Так, у гульні ёсць 3 рэжымы. Адзін з іх, нават я бы сказаў, ну 3,5, скажем так, ёсць галоўны сюжэт. Ёсць выжыванне, якое ўся мапа адчынена, выйдзеце куды сюжэт мы прайшлі, вы бачылі, ёсць выжыванне, у якім адчынена ўся мапа, вы ходзіце дзе жадаеце, ваша мэта пратрымацца як мага даўжэй. І ёсць сцэнары, выпрабаванні яны называюцца. Сэнс у мяне ёсць абмежаванне. У гэтым выпрабаванні ёсць абмежаванне на час. У мяне 4 дні засталося і 20 гадзін на тое, каб прыйсці на гару Воўка, знайсці там сігнальны пісталет і прыйсці потым на гэты самы на маяк і стрэліць з гэтага сігнальнага пісталету з маяка, каб папытацца паспрабаваць знайсці хоць кагосьці, хто можа яшчэ выжыў. Вось такая мэта гэтага выпрабавання. І тут ёсць таймер, ёсць свая, ну, по тыпу сетап невялічкі для гэтага сюжэта, ёсць розныя там выпрабаванні з рознымі правіламі. Так, ці магу я... зашмат вагі. Энергетычны напой павышае трываласць і надоўга зніжае стому. Паможа ў складанай сітуацыі, калі не хапае энергіі, можа выклікаць галоўны боль. Ну добра. Што мы можам? Трэба паесці, можа. Першую чаргу тое, што не вельмі карыснае. Вось гэтыя батончыкі ўсе. З'ядаем іх. І вады яшчэ пап'ем. Можа, мы літаральна вось такім чынам праб'ем трошкі ніжэй, чым неабходна па вагі. Не прабілі. Ну, мы падсагрэліся, пайшлі на вуліцу. Нельга чакаць. Я разлічваў, што мы знойдзем двор'е кабзда. Я разлічваў, што мы зараз знойдзем... можа... яшчэ мальцемра. Нам бы знайсці пячору, праз якую мы можам прайсці на поўнач, але я не ўпэўнены, што мы знойдзем зараз. Я разлічваў, што гэта можа быць апошнім маім шансам было, што вось гэта яна. Будзем тут сядзець. Распалім вогнішча. Можа, прыгатуем трошкі штосьці. А ёсць у нас што гатаваць увогуле? Так, няма чаго гатаваць. Так-то. Не, гарбату можна пагатаваць, але на гэта пойдзе... Што у нас? У нас пойдзе вада. Ой. О, распаліць яшчэ. Вугольчык. Так, кубкі гарбаты, сама гарбата. Давайте, можа... на гэта будзе выходзіць вада і є шкада. Застаецца 8 хвілін до конца галасавання. У нас ёсць. Мы можам адпачыць хутка, але, у нас няма жадання спаць. Гэта праблема. Мы возьмем каву, приготовим. Так, до готовности. Колькі у нас воды застаецца таким чынам? 2 літры яшчэ. Ну, добра. Прям до готовности. І вып'ем яе адразу. Яна пакуль гарачая, яна яшчэ нас трошки падсагрэе. Ёсць. Бляшанкі, колькі у нас іх? Так, нормально. Можна выкінуць одну. Альбо пакінуць. Альбо ўзяць. Возьмем с собою. Ідзем у дрэннае надвор'е. Нягледзячы на тое, што яно кабзда якое, нам усё яшчэ патрэбна знайсці праход. Мы не настолькі жадаем спаць, і часу нам... Калі бы гэта было выжыванне, то мы бы спакойна сталі бы на прыпынак і чакалі бы, пакуль надвор'е не палепшыцца. Але мы зараз не ў тым стане. Мы зараз у стане, дзе нам патрэбна знайсці шлях і як мага хутчэй. Нам нельга стрымлівацца надоўга. Праблема толькі ў такім надвор'і, што мы не ведаем, куды мы ідзем. То бок, калі можна было проста агледзець... Расцягнули запясце. А ёсць у мяне боль суцішальны, які ўжо... Не бачу. У нас застаецца 6 хвілін до конца голосования.
Нават калі вы не разлічваеце прасунуць гульню адразу ў топ сёння, то гэта не праблема. Поінты захаваюцца і можна будзе змагацца за месца на наступным тыдні. Яны нікуды не падзенуцца. Так, я не бачу ніякіх праходаў, тут нават не пахне. Я прытрымліваюся гэтых гор, бо ёсць верагоднасць, што я хоць штосьці тут заўважу. Будзем трымацца правага боку. Пачакайце-ка, у мяне зараз, я зразумеў прыкладна, што адбываецца. Мы зараз можам прайсці і апынуцца ўнізе пад мастом. Мы же спускаліся ўніз, правильно? Блин. Это значит, что мосток может быть надо мной, и я его просто пройду. Ну давайте попробуем, что сможем зрабіць. Я зараз маю высокую верагоднасць заблукаць. Магчыма, мы ўжо ў нізкай частцы тэрыторыі. Літаральна я магу зараз заблукаць і не даведацца пра гэта. Можа б гэта была дрэнная ідэя ісці. Так, развалены дом. А дзе тут развалены дом быў паблізу? О, альпінісцкі трос. Альпінісцкі трос. Ён дакладна павінен нас прывесці, куды мне патрэбна. Я не ведаю, дзе я, але я упэўнены, што ён павінен прывесці туды, куды мне патрэбна. 3 хвіліны застаецца. Альбо мы зараз падымемся на ўзровень, дзе знаходзіцца самалёт. І гэта тады, атрымліваецца, нічым нам не дапаможа. Такая верагоднасць таксама ёсць. Так, пакуль не нагадвае тэрыторыю каля самалёта. Што у нас з палкамі? Зараз пакуль магчымасць ёсць, можа 5 іх у нас ёсць. Ну, павінна хапіць на 5 кастроў. Застаецца, так, ужо амаль 3 хвіліны роўна на галасаванне. Так, гэта дакладна не выглядае як тэрыторыя каля самалёта. Мне падаецца, мы знайшлі тое, што патрэбна. Спадзяюся, мы знойдзем нейкую альбо пячору, альбо праход. Без розніцы, што мы замёрзнем. Тут галоўнае прасунуцца наперад. Пакінуць уцешную даліну. Цудоўна. Дзе мы? Воўчая гара. Мы знайшлі воўчую гару. Каб я яшчэ бачыў што-небудзь. Магчыма, нам прыйдзецца зараз знайсці проста добрае месца, дзе развесці касцёр і дачакацца, пакуль надвор'е не зменіцца. Я не ведаю лакацыю воўчай гары. Гэта пусть зараз самае жорсткае, што можа быць. Мы бы, можа, знайшлі неяк па прыкметах, але мне трэба літаральна добрае надвор'е і падрыхтавацца і выйсці і агледзець тэрыторыю, разведку правесці. Так, под этим камянем нас ветер не настолько доканывае. Я, можа, зараз просто зраблю прыпынак літаральна перад пячорай нейкай, альбо перад нейкім будынкам. Вось гэта будзе непрыемна. Не бачу нічога. За Лонгіс-Жорні яшчэ 1000 адпраўляецца. Дзякуй. Мне падаецца, за Лонгіс-Жорні на неблагім такім месцы быў. Так. Я за Лонгіс-Жорні, мне падаецца, нават правяраў, ці добра захоп працуе. А, 3е месца, добра. Ці добра з ім працуе захоп. Адзінае, што за Лонгіс-Жорні, я не знайшоў пераклада на украінскую.
Оу, тут кавалак самолета. Шасси. Добра. А што мне гэта дае? Я не бачу, куды я іду. Хоць трошкі, хоць дзесьці. В ідэале будынак нейкі. Двадцать 25 секунд остается до конца голосования. Так, тут поваленная... Блин, хоть кавалак фюзеляжу уже самолета было бы добре. Не обовязково повновартісне місце починку. Пять секунд. І... ну 5 секунд. Занадто рано сказав. Я глядів на прокляте, у мене затримка в обидва боки спрацювала. Добре. У нас переможця The Invincible з 32 600, що мені подається абсолютний рекорд. А, ні, почекайте-ка. Мені подається Sunless Skies трошечки больш набрало. Мені подається одно з самих найвеликших увогуле лічб, які у нас пакуль былі. Вось. Добре, зараз дайте мне перанесці гэта, падрыхтаваць працяг галасавання. Мне неблага было б увогуле аўтаматызаваць гэта таксама. Так. Гульні. The Invincible становится 0. І Йокалелі становіцца на першым месцы з The Longest Journey, літаральна вельмі блізка да яе. Так. Добра. Я зараз гэты спіс аднаўлю адразу спіс лідараў, каб вам добра яго было бачна. Вось, аднавіў. І я запускаю галасаванне. Я не вельмі бачу сэнс паказваць трэйлеры, хоць я яго не бачу у гэтым, у The Invincible. Можам паглядзець, калі ёсць жаданне. Я думаю... А ці ў мяне атрымаецца зараз хуценька гэта? А давайте, у мяне хутка гэта атрымаць. Давайте паглядзім, бо я не глядзеў, калі што, я на The Invincible так і не глядзеў трэйлера. А не, пачакай, не, глядзеў один раз, я не памятаю, што ў ім. The Invincible, трэйлер. Так. Галасаванне вярнуць. Блін, зараз вы пачакайце з галасаваннем яшчэ, зараз вярну яго. Зараз пераключу на YouTube. Адзінае, што ў мяне там няма, па-мойму, майго голаса, таму зараз трошачкі я памаўчу. Down you go, oh bright sun. Time to let the night in. For my legs are heavy, and field is not inviting. Legs become too heavy, hands become too weary. Down you go, oh bright sun. Night is not that scary. Hide behind the dark woods while we're running barefoot. You will rise again tomorrow. Make the morning dew glow. А не дахалерлі там спойлераў у трэйлеры, а? Я так зараз паглядзеў, я не памятаю, мне можа я не гэты трэйлер глядзеў, нешта. Мне падаецца, я цізер сам, можа першы, які глядзеў, і такі, мне гэта цікава. І забіў, у сэнсе, што не дабраўся да гульні, пакуль мы не пачалі галасаваць за яе на галасаванні. Вось, калі б не вы, дзякуючы вам, я пагуляў у The Invincible, ну, амаль мы яго прайшлі. Бо я бы не знайшоў часу пагуляць у такую файную гульню. Вось просто я бы по тыпу, блин, там есть яшчэ што-небудзь. А тут ёсць по тыпу, чмуральна. Мне падабаецца, як усё працуе. Вось.
Галасаванне вярнуць вам. Бачце. Так, вось я літаральна яго запускаў. Галасаванне запушчана. Узнагароды павінны былі з'явіцца назад. Так. Хутчэй за ўсё мы прайдзем. А у трэйлеры было пару кадраў, якіх мы не бачылі. Я не ведаю, ці залежыць гэта ад нашых выбараў, ну, таго, што мы абралі ў гульні. Таму што мы прымаем там некаторыя рашэнні. Альбо гэта нейкая іншая, ну, па тыпу, можа, ракурс нейкі іншы. Я не пэўны дакладна чаму. Што дакладна прывяло да такога. Так. Ці дзе ўвогуле што-небудзь? Мне бы хаціну якую. Кабзда. Дзе я? Куды я іду? Darkest Dungeon. Ідэальна. Добрая думка. Я, калі што, я думаю, думаў увогуле Darkest Dungeon... О, хаціна. У мяне была думка паспрабаваць Darkest Dungeon у панядзелак. Ідэальна, хаціна. І мне падаецца, я нават ведаю, якая. Мне падаецца, я ведаю, што за яна. Так, укрыцца тут. Нам усё яшчэ холодна, але тут шмат дров. Дровы. Not sure I can carry much more. Ага. Добра, Sunless Sky тады набрало больш. Ну, тады за Sunless Sky пакуль што абсалютны рэкорд. Так. Дровы, распалкі. Зараз мы распалім, будзем грэцца тут сядзець. Hope nobody needs this Так. anymore. Это ўсё не патрэбна. Ножоўка не. Запалкі таксама не спатрэбіцца. Тут варштат ёсць. Так, прыбыў на базу старонкі дзённіка альпініста. 5 верасня. Прыбыў на базу навучай гары. Падобна, тут ёсць некалькі класных расколін, які казаў Клайв. Зараз усталю верхні трос і папрактыкуюся, пакуль астатнія не прыйшлі. Спадзяюся, гэта будзе неўзабаве. 6 верасня. Цікава, ці не згубіліся мае сябры, бо іх усё яшчэ няма. Прачнуўся сярод ночы ад заглушальнага гуку і пажару на гары. Гэта самалёт упаў у гэты момант. Пайшоў паглядзець, надвор'е сапсавалася і не здолеў знайсці дарогу. 7 верасня, яснае надвор'е, зноў выйшаў пашпацараваць. Знайшоў некалькі металічных грузавых скрынь, падаецца, іх скідалі з самалёта. На вяршыні ўсё яшчэ бачны дым. Я іду туды, каб паглядзець, ці змагу я залезці туды і даведацца, што адбылося. Окей. Так, там парка, якая нам не патрэбна. Ну добра, у нас ёсць ложак і якая-ніякая хата. Вуголе возьмем з сабой. Распалім комін адразу з дровамі. І будзем выкарыстоўваць гаручае, бо навошта нам яго трымаць, правильно? Так, дададзім сюды адразу ўсе кедравыя дровы. Можа нават, гэта будзе на 2 гадзіны. Давайте яловыя яшчэ. О, добра. З кедрам. Гэта будзе амаль 5,5 гадзін. Мы з гэтым і паспім хутчэй за ўсё. Так, пакуль у нас ёсць магчымасць бачыць, магчыма, мы можам нешта падрамантаваць з таго, што мы не зрабілі раней. Давайте гэтую адрамантуем. 30 хвілінак. Добра. На гэтую у нас уйдзе 1 гадзіна на рамонт. Ці добра, і лепей ее адрамантаваць, бо яна дае найбольшую колькасць тэмпературы. Так, мы сагрэліся. Не хапае матэрыялу да рамонту. Для наступнага рамонту. Добра, тады, можа, зараз возьмем гэтую парку і разравем. У нас скончваецца тканіна. Дзе не сабраць? 20 хвілін. $30,48. Гэта наша вага. Што у нас так шмат важыць? Я думаю, ежа. Персики ёсць. Давайте персики з'едзем. Раніцай вырашым дальнейшы план. Калі я не блытаю, то зараз, ну, я просто не магу паглядзець, што звонку. Калі я правильно памятаю мапу, то... гэта было па тыпу нешта 8 гадоў таму, ну, я не ведаю, вельмі даўно. То атрымаецца так, што звонку у нас павінна быць возера, якое адразу ўверху... тут дзюра нават у гэтай хаце. За гэтым возерам, вось тут, вось літаральна ў гэтай цемры, знаходзіцца воўчая гара, на якую мы зможам падняцца, на якую нам патрэбна падняцца. Так
калі я правильно ўсё памятаю. Так, ну што, колькі ты яшчэ будзеш 3 гадзіны? Давайте тады дадзім сюды яшчэ... А, навошта? Не, нам будзе цёпла. Нормально, пацягнем. Спім максімум. Нам спатрэбіцца ўся энергія, бо мы будзем лезці і караскацца па тросах. Рызыка расцяжэння. Мы прачнулі поўнасцю адпачыўшы, але ўсё яшчэ ноч. Добра. Трэба было, можа, скарыстацца гарбата, але сэнс, калі раніцу мы чакалі. Правильно? Можа, яшчэ нейкія бляшанкі, не? Ваду. Только у нас 1,5 килограмма воды. Пакуль не будем набирацца больш вады, бо там зверху... Блин, мы замерзаем. Мы літаральна замерзаем. Што мы можам зрабіць? Ці трэба нам неяк асабіста падрыхтавацца для пахода? Можем скинуть бляшанки гэтыя две. У прынцыпе, я тут могу пакінуць частку свайго рыштунку. Напрыклад, этой лескі нахрен тут не патрэбныя пры пад'ёме. Марскі фальшфейр няхай будзе. Так, што яшчэ? Сякера можа выратаваць нас, тачыны камень не патрэбны. Патроны мы не разлічваем, што мы знойдзем там стрэльбу. Так, ліхтар нам спатрэбіцца, калі што, але не тое, каб... Ну, верагоднасць гэтага невялічкая, там рэч. Давайте ў ліхтар заправім... Можа, заправім ліхтар і паліва для ліхтара пакінем? Заправіць. Бо нам... Мы будзем падымацца ў дзень. Нам не патрэбна аглядаць нейкую цемру. Таму давайте, можа, паліва для ліхтара пакінем. А яно даволі шмат важыць усё. Так. Што яшчэ можна пазбавіцца? Так, з гэтага ўсяго энергетычны напой нас можа выратаваць, таму прытрымаем яго. Так, это ўсё дзень нам спатрэбіцца. Ежа таксама я баюся рызыкаваць. Я не ведаю, колькі спатрэбіцца, я не памятаю дакладна. Я памятаю, што пад'ём можа быць рызыкоўным. Я памятаю, што мне некалькі разоў я там памёр на пад'ёме. Вось, ежа... Можа, часткова медыкаменты пакінуць. Бо я не думаю, што нам спатрэбіцца ўсе. Давайте антыбіётыкі і частку болей сутяшальных. Вось гэтую частку. А шпрыц першай дапамогі і энергетычны напой няхай застаюцца. Што яшчэ? Не думаю, што прям уся ежа спатрэбіцца. Армейскія вельмі эфектыўныя. Можа, акрамя армейскай, давайте неэфектыўную ежу паскідваем. Это ўсе вось гэтыя батончыкі. Усе чыпсікі няблага яшчэ. Энергетычны батончык няхай застаецца. Армейскія наборы, я думаю, 2 пакіну, бо яны там да халеры вялікія. Крэкеры, батончыкі і вада. Я думаю, гэтага павінна хапіць. Мы вызвалілі даволі шмат кілаграмаў. Павінна норм. Норм нам будзе. Фальшфейры яшчэ пад пытаннячкам. Фальшфейры у нас зараз 6. Але кожны з іх можа выратаваць нас ад... Это адзіны шлях, як мы можам выратавацца ад гэтых самых, ад ваўкоў і астатніх жывёл. Давайте так і пакінем. Оу. Надвор'е не вельмі дазваляе некудысьці ісці. Можа, проста мясцовасць паблізу агледзім? Так, я бачу возера. Так, это ж прыстань. Так? Это у цемры. Так, это яна. Крыштальное озеро. Может быть нечто. Блин. Так, ну, где мой? Ліхтарик. О, тут есть. Бачу контейнер. Не халер карысна. Мы вельмі хутка замярзаем, не падыдзе. Гэта не варыянт зараз ісці ў гару. Будем чакаць раніцы. Бо звонку зараз мінус 33, а это тэмпература паветра. І ўплыў ветру мінус 16. Гэта не варыянт. Як туды залезці назад-то? А вось. Замерзаем мы капзда. Я думал, у хаце холодно.
Блин, я не пачуў паходу ў хату. А, давайте не будем паліць яго. Просто палочку. Вось. Нешта яшчэ. Ёсць яшчэ фальшфейр. Ну, возьмем. Бо ваўкі гэта самае найгоршае, што можна сустрэць зараз. Нейкую ўвогуле жывёлу. Так. Ну, унутры ў хаце яшчэ неблага, хоць мы трошкі цяплей і ўплыў ветру менш. Але гэта ўсё роўна мінус 5 па адчуваннях. Ложку мы можам яшчэ паспаць? О, а чаму мы зараз паспалі так добра да раніцы? Цікава. Ну, добра. Усё яшчэ холодна, але ўжо больш шансаў. Як гэта выглядае? Вось туды, самалёт. Вось туды нам патрэбна. Так. My fingers feel numb. Я не памятаю дакладна, які ў нас шлях. Але мне падаецца, праз правы бок трэба ісці. What do you know? Агонь. Мне ёсць паліва нейкае для агня. Так, у мяне ёсць вуглі, у мяне ёсць палкі, якія яшчэ па дарозе магу сабраць. Тут ёсць штармавы ліхтар, у This якім stuff will come in handy. даволі шмат паліва. Давайте возьмем яго. Але навошта? Не, давайте я яго просто скину. Дзе ён? Даем. Так. Выглядае быццам бы. Альбо злева нейкі падыход можа быць. Там воўк. Давайте. Я не ведаю дакладна, дзе рызыкаваць. Freezing. Ну, по типу, куды ісці. Выглядае быццам бы праз правы бок можна дзесьці падняцца. Каб я ведаў мапу так добра. Спрабуем праз правы бок. Ён выглядае як такі больш павольны пад'ём. Я магу сабе яго дазволіць. Персікі. Можам узяць персікі, чаму бы не. Ну, просто таму, што па дарозе. Толькі мне па ваге. Не, лепей не буду браць. Так, фальшфейр марскі. Адбівацца ад ваўкоў, мне падаецца, прыйдзецца даволі часта. Блин, вялікая тэрыторыя. Я не памятаю дакладна. Мне такое адчуванне было, што гэта была даволі маленькая лакацыя, літаральная гара, і яна займала большую частку ўсяго навокал. Я не памятаю, каб такая вялікая прастора ўправа была. Оп. Воўк напаў на аленя і забіў яго зараз. Ідзем адтуль. Блин, можа трэба было сагрэцца перад тым, як увогуле ісці. Блин, давайте зайдем в эту невеличкую хатинку, распалим яшчэ огня, согреемся и только потом пойдем. Трошечки. Блин, там волк. Не-не-не. Нахрен. По дорозе распалим яшчэ где-нибудь. Знойдем месца, у якім можна будзе схавацца, можа пячору нейкую, и там пагрэемся трошки. Я чую шмат ваўкоў. Наперадзе, ззаду і злева яшчэ. Так. Як туды забрацца-то? Можа быць. Ёсць нейкія альпінісцкія шляхі яшчэ ў гару. Вось, я бачу альпінісцкі трос. Кожны такі пад'ём будзе эканоміць нам шмат часу, я ўпэўнены. Давайте паднімемся праз гэты альпінісцкі трос. Але ж энергии хопім. У меня есть энергетычны напой. Я не памятаю. Ён толькі гэтую. Не настолькі па... Оу. Так, хутенька гарбатку. Не гарбатку, каву. Дзе? А у меня есть кава? Есть. П'ем. П'ем кавы. І гэта значыць, хутчэй за ўсё мы будзем страчваць менш стомленасці. Ну, звычайна ён так выглядае трошки. Ваўчая гора, кого яшчэ тут можна пачуць лагічна. Я неяк нават не думаў. Вельмі такое празрыстая назва такая даволі. Гаворачая. Так. Мне падаецца, я сэканоміў просто да халеры часу зараз на абыход. Калі ісці праз гэты шлях, то магчыма вось тут праз лева
будзе яшчэ нейкі альпінісцкі трос, і мы можам сэканоміць сабе пад'ём. Магчыма, пад'ём прыйдзецца рабіць у некалькі падыходаў па тыпу. Мы стомімся лезці караткацца па гэтых тросах. Я пакуль нічога такога не бачу. Оп, блядь, вы бачыце. Напужаў. На, лови, твое. Забирай. Так, там есть невеличкое место, где можно сховаться от надворья и распалить вогнішча. Давайте так и зробим. Адзінае, што не менш за ўсё я жадаю атрымаць сабе перахалоджванне. Так. Ось тут палка гаручая. Вуглі. На гадзіну пакуль. Грэе. Дастаткова грэе, каб мы саграваліся. Мы можем разламаць гэту яшчэ галіну. Давайте разломаем. У нас есть 40... Это бы займет 45 хвилин. И это литерально той час, які нам спотребуется, каб согреться. Добро. Так. Только у нас там рызыка перахладжэння знікла. Это собаки не приносят апорт. Блин. Не разбираюсь. Вы бачите. Так, поставим тут, поедим. Ежа. Може я недооценил? Може мне спотребится значно больше ежи? Мне подается, армейский паёк повинен быть таким надолго. Так. Мы не перахладились и добра. Так, калі я правильно разумею, то вось я якраз таки иду по шляху по вялікай колькасці тросаў нейкай. Альбо тут ніякіх тросаў не будзе, і вось гэта будзе такое сабе. Бо наверх яшчэ ісці, як яно выглядае. Там далей ёсць цеплая пячора. Там, дзе ваўкі сядзяць. Ага. Глядзіце, тут ёсць месца, дзе спусціцца, але няма месца, дзе падняцца. Мне патрэбны трос. Спусціць тут трос, каб спусціцца зверху. Гэты шлях закрыты. Мы не можам. Левы бок гары зачынены для нас на пад'ём. Колькі у нас вагі? 26 кілаграмаў, нармальна яшчэ. Можа, гэтыя дровы занадта шмат, ну, такія зараз нарубіў, але... Так, занадта шмат. Навошта? У мяне ж там гэтых самых 13. Не, выкидываем. Это была просто помарнаваў час, можно сказать. Лепей хутчэй перасоўвацца зараз. Так, не веду. О, я забраўся. Пусціце мяне ўніз. Тады толькі адзін шлях у нас зараз управа. Толькі ён яшчэ не дагарэў. Толькі часу ёсць 29 хвілін. Давайте паграемся яшчэ трошки. Тут прыдумаць такога. Будзе нязручна, калі я наконт ежы радзяўбаўся, бо ў нас няма ніякай зброі, каб забіць нейкую па тыпу касулю там, нешта такое. Мы толькі калі знойдзем месца, якое, ну, па тыпу знойдзем тое, што не даелі ваўкі. Вось гэта адзінае, што мы можам знайсці сабе. Вось, і тое патрэбна будзе прыгатаваць гэта потым. Мы граемся даволі хутка. Ага, тэмпература паветра 1, уплыў ветру -2. Для нас адчуваецца як 19, але дзякуючы нашаму адзенню. Ці ёсць у мяне магчымасць зараз хуценька за паўгадзінкі нешта адрамантаваць? Мне падаецца, не. У добрым стане. Чатачки можна 30 хвілін, ідэальна. Іх адрамантуем. Трошки теплыні. Так. Я бачу зайцатруса. Ага. Може каменчики, які ляжать? Зайцатрус.
Блін, а яны будуць прывабліваць ваўкоў яшчэ больш, а тут ваўкоў і так да халеры. Не, давайте без гэтага. Без зайцатрусаў сёння. Палачку падыму сабе. Каб было чым распаліць. Так. Дзе? Кромка... А, яны просто пролетаюць гэтай. Так. А ці магу я тут падняцца? Выглядае як нейкі пад'ём. Зараз я гляджу тэрыторыю. Можа трэба зарысаваць. Пакуль ёсць магчымасць. О. Гэта дакладна не варыянт. Правы бок зусім. Залезці можна. Дзе ты там заўважыў, што можна залезці? Заўважыла, выбачце. Там вось ёсць камень, праз які можна пракінуць. А, вось там, унізе, у самым нізе, вось на той бок можна падняцца. Але няма шляху, як каб спусціцца. І ўнізу яшчэ воўкі. Не, гэта не варыянт. Сама не наш. Ну тады застаецца толькі адзін шлях вось сюды. Мы не можам абысці гару збоку, бо у нас... Там же няма якага моста, ну, па тыпу пракінутага праз гэтую мясцовасць. Так, я не бачу. Такім чынам, найбліжэйшае, што можна зрабіць, гэта можа там справа мы дзесьці спусцілись бы, прайшлі вось увесь гэты шлях і тут паднялись бы. Поўная херня. Мы не можам сабе такой... Вось пад'ём табе. Нешта, мне падаецца, я не разлічыў па ежы дакладна. Ну нічога. Патрымаемся. Павінна быць добра. Чатыры дні, 2 гадзіны. З 7 дзён пачатковых. А гэта нам трэба будзе зараз спусціцца яшчэ і знайсці шлях да гэтых самых, да ўзбярэжжа, які знаходзіцца яшчэ далёка. То бок, ну, у нас вельмі так па часу. Нам нельга стрымлівацца ідзе. Любы прыпынак нам патрэбны. О! Я абышоў. Так, гэта ўдала. Мы зараз апынемся ў тым месцы, на якое не змог падняцца. Мне так падаецца, так? Так, вось той камень, на які я пабачыў, што не атрымаецца падняцца далей. Калі пашанцуе, і мы знойдзем нейкую вяроўку, трэба яе сабою ўзяць. Абавязкова. Я думаю, мы яшчэ нейкае месца можам знайсці, дзе спусціцца ўніз можна будзе. Я вось не памятаю, колькі вяровак патрэбна, каб, ну, вось... Мапа, мне падаецца, не моцна змянілася самага там ранніх доступу. Воўчая гара — это адна з самых першых лакацый, каб вы ведалі. Просто яна, мне падаецца, пашырылася, яна значна менш была. Я гэтага каньёна справа не памятаю, якім мы пабачылі. Чаму мы так запаволіліся? Няўжо вецер такі моцны? Так, супраць ветру ідзем. Гэты самалёт разбіўся на самай вяршыні. Можа, мы там нешта яшчэ знойдзем. Калі там ёсць кавалак самалёта, то хутчэй за ўсё там ёсць месца, дзе мы можам развесці агонь. Таму галоўнае дабрацца да вяршыні. Там мы ўжо ў адноснай бяспецы. Так, а нейкіх пад'ёмаў я тут не бачу пакуль. Пячор таксама не бачна. Рака, няблага. Альбо нешта падобнае на яе. Так, рака. Так. Толькі нейкага сховішча і пячор. Блін. Неяк сагрэцца. Вы бач, мы пакуль нават нічога падобнага не бачу. Можа, гэта пячора? Я не думаю, што мае сэнс на каля кожнай пячоры спыняцца і грэцца, але зазірнуць можа на нейкі раштунак паглядзець добра. Вось нармальная пячора. Так. Альбо не, пачакайце, гэта праход? А мне патрэбна сюды?
Ці не? Давайте паспрабуем прайсці скрозь яе. Можа яна выйдзе з іншага боку гары і там будзе лепей пад'ём. Я не разлічваў на цёмнае месца. Я ж узяў сабе ў ліхтар толькі паліва на шлях у адзін бок. Так, трэба хутенька гэта месца глядзець. Я ўвогуле ўзяў ліхтар па тыпу, можа мне спатрэбіцца ўначы ісці. І ўсё, і на гэтым канец. Так, даволі вялікая пячора. Осторожненько, не упасть нигде. Там человек мертвый. Ниже. Дровы. Я лепей возьму еще один уголь. Фальшфейры, ежа. Запалки. І трошечки любая ежа нам зараз буде корисна. Нават газіровочка. Мне падаецца, пролічыўся даволі моцна. Моцненько, непрыемненько. Плюс тое, што мы пакуль пройдзем праз пячору, мы трошки сагрэемся. Так, шлях улева і прама тут нічога, так? Ага, нічога. Наконт Darkest Dungeon. У мяне была думка пагуляць у яго ў панядзелак. Калі гэта, ну, так лічыць, ну, па тыпу я не супраць галасавання за гульню, якую так планаваў гуляць, але можа, ну, калі гэта арганаразовая рэч, то я мог бы перанесці твае поінты на што-небудзь яшчэ, калі у тебе жаданне. Не прагаварыў дагэтуль, не скончыў думку. Так, яшчэ далей тут падзяляецца шлях. Туды, тут тупик. Давайте левый бок поглядим. Ага, тут пячора аб'ядноўваецца, там выхад. Давайте праглядзім яшчэ вось гэтае шлях, але падаецца, гэта ўсё, што ёсць. Просто, ну, глядзі, калі прасунецца Darkest Dungeon, то у нас будзе просто на Kingdom Come. Добра, дайка. — 2500 там было. Отправил. Повинно было нормально. Мне подается, так его записал. Сподіваюся, не без помилки. Так. Добре, протягуємо. Так добре зроблено, що є складано пройти. Ну, сенс у тим, я не планую навіть її пройти, просто я розумію об этом. Я планую її погуляти, у мене нема мети пройти її. Бо є переклад, у мене є жадання її погуляти, все сходиться, правильно? Так, мне падаецца, гэта ён выведзе нас у гэтую пячору. Так, вяртаемся. Ідзем назад. Так, так. Я ніколі не скончыў Darkest Dungeon. Ну, па тыпу, я не ведаю, як яго прайсці. У мяне ўсё скончылася звычайна на першых двух данжах, двух-трох. Ну, па тыпу, першыя два як трэніровачныя больш. Але на трэцім, чацвёртым я ўжо не мог. Ні адзін з іх, з гэтых данжаў я не прайшоў поўнасцю, бо я ведаю, што там у канцы босы і ўсё гэтае. Третья, четвертая у меня по типу не... У меня неяк по типу я неяк сам себе у ногу стрелял так, что я не мог нікуди пайсці потым. Ну, прыкладна так. І яе трэба амаль пачынаць з самага пачатку, каб яшчэ было плюс-мінус нармальна. Вось. Ну, складаная гульня, складаная. Вось. Ну і плюс я яшчэ, як я ўжо гаварыў, я вельмі прывязваюся да сваіх персанажаў. Мне трошки, калі яны ўсе загінаюць, я вельмі шкадую. Так, может, ежа. Чипсики. И, думаю, крекеры можно спокойно есть. Есть. Плюс водой запить все. Ось такая справа.
Калі ёсць справа яшчэ ў тым, што з-за таго, што ў мяне так мы пакрыху ўжо пачынаем блин, няма кавы больше. На жаль. Трэба агледзецца. Дзе я? Як я сюды трапіў? Мне падаецца, гэта шлях у тую нізіну. Я не ведаю, а можа зараз нават далей апынуўся. Давайте замалюем тэрыторыю. Рысуем, так. Ага. Гэта літаральна іншы бок. Альбо гэта зараз я зрабіў сабе горш, альбо лепш, я не ведаю дакладна. Але гэта альтэрнатыўны шлях зараз у нас ёсць. Так, алень. А яго мяса можа быць карысным. Калі я знайду пад'ём уверх. Нейкі праход яшчэ далей. Пад завал, пад гэтым самым. Блин, я так разумею, што мне патрэбна наоборот пайсці ўніз. Там падаецца файл з тэкстам лёгка замяняць. Так, ну я не спрабаваў, мне яшчэ трэба паглядзець, як это працуе. Можна не толькі перакласці гульню, а яшчэ і назваць персонажаў, як ты хочаш. Вось гэта ўжо плюс. Так, возьмем ежу. 35 хвілін усяго, каб атрымаць. Гэта будзе ежа, якой мы можам яшчэ ваўкоў прывабіць. Але я бы пакінуў сабе, калі магчыма. Так. Бонус сытасць. Вось гэты бонус за тое, што мы доўга... ну добра. Нам зараз лягчэй хадзіць, мы сытыя ўвесь час былі. Менш стамляцца будзем. Наконт персонажаў назваць, так, неблагая ідэя. Я бы у ідэале, я бы жадаў нейкі паглядзець, ёсць нейкі мод, які працаваў бы як у гэтым. Як... Так, гэта воўк, так? Так, гэта воўк. Давайте-ка для яго сюрпрыз падрыхтуем. Бо ежу я лепей сабе пакінуў, фальшфейра забяру. На, воўк, трымай. Чаму ты не напужаўся? 2 фальшфейра пойдзе на цябе. Воўк, якога хера? Ты чмурэў. Напужаўся. Так, дзесьці тут павінна быць пад'ём. Так, во-во-во, знайшлі. Я стомлены, але, ну, ўжо як ёсць. Пайшлі. Кабзда. Мы ж зараз страцім, блин, прытомнасць, пакуль лезці будзем. Можа там вось гэта злева можна падняцца і трошкі там спыніцца, адпачыць? Альбо до конца дацягнем. До конца дацягнем, давайте. Атрымаецца. Не пажаднічаў я зараз. Давай. Мы запавольваемся. Вось тут управа. Падняцца трошечки ў бок. Можна ў бок, калі ласка. У бок. Не-не-не. Не-не-не, управа. Раступка. Уф. Пиздец. Спать. Просто спать. Давайте распалим огонь. То есть тут, на приступочке. На нуле уже моцы. Кедравыя дровы гэта сюды і пайдуць. Адразу. На вугаль яшчэ накідаем. На 5 гадзін гэта будзе, так? Я поп'ю гарбаты. І мы паспім 5 гадзін. Блин, там яшчэ бы пагатаваць ежу. Разбяремся, карацей. Пілі гарбаты. І тут раскласці наш... Это что, мяса не застал? Ось, знайшлі. Оп. Усё. Ось тут мы і праспім. Ближайшие 6 гадзін. 7. О, блин. Я поднял. Так. Здесь тут. Здесь ты была. Я ведаю.
Я веду, что я могу покласть себе тебе тут ось. А? Давай. Ну. Ну. Давай. Там зелененькое з'являлося, я ведаю. Ти холера. Зараз вырублюся, блин, со стомленности. Но. Ты... Чому? Давай. Ось. Знайшов. Все. 6 годин. Глядим, колькі у нас атрымаецца энергія. Так. Толькі паловы энергії вярталі сабе. Мы не замярзаем, 1 і плюс. Толькі нам адчуваецца як 4. Бонус цёплага ложка 4,9. Давайте яшчэ паспім. 3 гадзінкі. А, я яшчэ, можа, гарбату пап'ю. Яна яшчэ дасць бонус. Так, ёсць. Вогнішча спалена. Ну, давайте паспім і з раніцы яшчэ паспрабуем сабе прыгатаваць гэтае мяса, якое мы здабылі. 3 гадзінкі, я спадзяюся, я ж не павінен замёрзнуць за 3 гадзіны, правильно? У нас цёплае адзенне, мы яшчэ ў цёплым ложку. Закрытыя ад усяго. Так, мы можам дазволіць сабе яшчэ паспаць нават. Добра, спім, пакуль не выспімся, 6 гадзін. Дык вось, наконт назв, каб называць персонажаў у Darkest Dungeon, хацеў ужо сказаць The Lone Dark. Я бы хацеў мець нейкі мод, як у гэтым. Як жа ён быў? У Rimworld, каб проста далучалася да чату, каб я не называў персонажаў самастойна, бо мне неяк замінае кожны раз нешта называць. У мяне нават узнагарода была спецыяльна для гэтага, па тыпу, калі вы жадаеце кагосьці персонажа назваць якой-небудзь назвай, напрыклад, сабою альбо нешта такое, то я бы гэта рабіў. Але ж ёсць, ну, па тыпу, мінус у тым, што мне гэта, ну, гэта поінты, якія вы можете выкарыстоўваць для галасавання. І тут узнікае канфлікт па тыпу ваша зацікаўленасць, што вам больш цікава. Так, аленіна, чакаем. Я магу вяртаць гэтую узнагароду, яна проста на паўзе зараз знаходзіцца. Вось, спецыяльна для таго. Проста ёй ніколі ніхто не скарыстаўся на працягу 1,5-2 месяцаў, пакуль яна была. Таму я вырашыў, што яна нікаму не цікава. Так, вода амаль скончылася. У нас ёсць час, каб паплавіць трошкі вады са снега. Не было гульняў. Тут было пару, але там, ну, па тыпу, неяк не ўзнікла неабходнасці. Я магу вяртаць, я думаю, што можа мае сэнс. Да закіпання вось у нас будзе літр яшчэ дадатковы. Так, ці мае сэнс зараз падымацца? Альбо давайте поплавим яшчэ вады. Плавіць снег, кипяціць ваду. Я што, не прокипяціў? Не прокипяціў. Блин. Ну, добра. Гатаваць? Не гатаваць вады. Яшчэ поплавим. Nine Ravens просто так называў персонажа Орегана Рельеф Молоток. Так, я быў на тым стрыме, так. Я на фоне яго глядзеў, але я быў. Тут справа хутчэй у тым, што я... Ой, блин, выпіў адразу. Ну ладно, нормально. Я хутчэй за ўсё просто неуважлівы, я пра такое забываюся. Ну, па тыпу, што я магу гэта рабіць, і гэта весела. Ну, па тыпу, мне самому падабаецца, я просто забываюся. І таму узнагарода ідэальная, яно па тыпу паведамленне, і я адразу магу зрэагаваць на яго. Вось. Альбо аўтаматычны бот, які гэта робіць за мяне. Увогуле ідэальны варыянт. Так. Мы зараз у версе, і ні халер не бачна. Ну, што ёсць.
Мне падаецца, з гэтага боку мы можам на гару просто зайсці ўжо. Ну, калі такі пераход, гэта капздец. Так. Можа, я сам сабе зрабіў горш, што я прайшоў праз пячору скрозь гару. Вось гэта можа быць праблемай. Так, бачу нікога тут. Гэта таксама нейкі пад'ём ці не? Я не разумею. Гэта яшчэ одна нейкая пячора. Так, давайте-ка. Блин, я не разлічыў. Давайте я скарыстаюся аднім з фальшфейраў, каб пабачыць просто што-небудзь. Куды гэта вядзе? Только не говорите, что гэта, блин, літаральна простое, што я не прайшоў. Ну, моя малайчына. Не, пачакай, гэта называецца пячора. Гэта пячора, якая выходзіць куды? О. Гаручая, факел. Заплечник. І яшчэ цвікадзёр. I think I can use this. Гэта чытаць мы не будзем. Возьмем ежу адсюль. Яшчэ ежа. Цудоўна, мы выправілі сітуацыю па ежы. А, дарэчы, сёння яшчэ і працягваць будзеш. Добра, добра, цудоўна. О, мне падаецца, ты ў Darkest Dungeon значна больш разбіраешся, чым я. Я, блин, там, мне падаецца, я буду паміраць і паміраць. Так. Ага, гэта яшчэ одно месца, ў якім мы не можам падняцца вышэй, таму што у нас патрэба наадварот вяроўку ўніз скідваць. І гэта тупік. Рэальна нічога няма. Окей. Выходзім далей. Можа факел запаліць? Ну, факел, блин, я ўжо запаліў гэтую. Флешфейр. І тут выхад, які хутчэй за ўсё я недаацаніў і вырашыў, што гэта... Ну так, я... Вот, вось тое, што я з рызыкай для жыцця зараз караскаўся, гэта поўная херня. По Darkest Dungeon? Ну так, але я просто за гэтага не праходзіў. Мне па тыпу не хапала... Ну, я не ведаю. То бок, час ад часу ў некаторых гульнях, у якіх патрэбна шмат паміраць, мне нармальна заходзіць. Напрыклад, Dark Souls, так? А гульня, вось, у якую тебе памірае група персонажаў, якія па тыпу маюць свой характар. Не ты па тыпу як гулец, а група персонажаў. І потым табе трэба... Ну, літаральна ты амаль нічога не можаш зрабіць. І табе прасцей наняць яшчэ групоўку, якую трэба зноў мацаваць, зноў сачыць за імі. А потым яны яшчэ не згодны ісці ў нізкія данжы, вось гэта ўсё. Ну, ось. Адчуванне, быццам бы я рейд-лідар у WoW. Па тыпу, ой, блин, мы не пойдзем туды ўжо, нам ужо не патрэбна. А часткі яшчэ і патрэбна. І не можаш сабраць людзей на патрэбную рэч. Блин. Ось, пры гэтым Dark Souls, ды хоць як на працу да босса хадзіць. Ну, па тыпу, без праблем. Не по типу эмоциональная нейкая. Можем эмоційна прив'язка нейкая, ну, ось такого плану. Може, кшталту такого. Так, почекайте-ка. Где? Знову, я, блин, не веду где. Мне падаецца, я з усіх бакоў зараз эту гару абліжу і так не знайду, як на яе падняцца-то. Ужо хутка раніца будзе. 3 дні 6 гадзін. А гора сама... Блин, я уж нават не разумею, якая з гэтых гор тая, якая мне патрэбна, да? Я не магу замаляваць яшчэ. Чакайце-ка, я з'еў тую? Так, я з'еў тую авельніну. Ага. Я бачу яшчэ адзін пад'ём, але там зноў троса не бачу. На працу да босса. Ну, по типу, ты ходишь туды, по типу, памёр, пайшоў зноў. Памёр, пайшоў зноў. Ну і по типу, як на працу. Регулярно. Так, кинем, бо не спатрэбіцца. Наверсе мы уже запалим факел.
Я не упевнений, де я зараз вийду-то. Де повинен бути самоліт? В яким боку ўжо? Я трошки згубіўся. Мы лезем на самую-самую высокую кропку, але я не упэўнены, я зараз у сярэдзіне гары, на самай вяршыні. Ёсць месцы, які вышэй за мяне, таму я лічу, што не, мы не на вяршыні дакладна. Але і самалёта кавалка я не бачу. Война з сэнсамі, так. Блин, мне падаецца, мне зараз замінае вось абмежаванасць майго далечыні, наколькі я бачу. Вось туды, мне падаецца, можна проста зайсці, не? Дзе можа быць? Дзе гэты самалёт ужо? Арыентырам маглі бы быць вялікая колькасць зламаных дрэваў, таму што яны літаральна павінны быць па шляху, дзе самалёт падаў. Але я такога не бачу, тым больш, што я на вяршыні апынуўся. Так, босс у гульні, босс на працы. Я нават, я выкарыстоўваю фразу по тыпу хадзіць да боса як на працу даволі, ну, як звычайна, я уже сам прызвычаюся да. Блин, я не могу падняцца тут. Што мне рабіць? І неяк ніколі не задумваўся, што ў гэтага ёсць двойны сэнс. Я ў сэнсе гаварыў як на працу, у сэнсе, што гэта паўтараючыся дзеянне, якое займае невядома бясконцая колькасць разоў. Ты па тыпу не ідзе перамагае, ідзеш яго перамагаць, а па тыпу, ну, сёння пайшлі. І так, пакуль справа не будзе зроблена. Так. Я дзесьці высока, але я не магу зразумець, наколькі высока я. І змагу я ўвогуле вось праз гэты бок зараз падняцца. Не выглядае, як я магу тут залезці дзесьці. Марную час. Добра, што цёпла апранутая, бо у мяне не было бы такой шакоўнай магчымасці абіраць, што мне рабіць. А тыпу, пайду туды, пайду сюды. Пагляджу, можа тут я магу забрацца. Зацятрусы, вітаю вас. Яшчэ зацятрусы? Пачакай, вы што, тэлепартуецеся, альбо што? Вы ад мяне збегаеце, разумею. Можа зараз, мне падаецца, вось тое месца, куды мне патрэбна, вось туды, куды я гляджу. І мне патрэбна тады выйсці вось тут збоку, можа я падымуся куды-небудзь. Самае цікавае будзе, як мы будзем спускацца. Без вяроўкі гэта ўвесь шлях не мае сэнсу. Мы зараз ідзем. Ну, па тыпу, нам прыйдзецца літаральна паўтарыць увесь шлях. Мы нідзе не скароцім сабе дарогу. А некаторыя скароты ўвогуле не маюць сэнсу, па тыпу, вось той, на які я падымаўся. Я думаў, што там я выратую сабе шмат часу, але не, я страціў усю ноч, так каб адпачыць. І пры гэтым нічога пазітыўна за гэта не было. Там можна было бы ісці праз пячору тую глыбокам. Спадзяюся, зараз ніякі мядзведзь мяне не сустрэне, бо мне адбівацца няма чым. У мяне ёсць фальшфейер, вось уся моя зброя. Цікава, ці мядзведзь баіцца гэтых марскіх фальшфейераў, я не ўпэўнены, ніколі не спрабаваў. Бо іх раней не было ўвогуле, былі толькі звычайныя. І мядзведзям, мне падаецца, ім было пофігна. Так, тут я пад'ём бачу, але мне падаецца, ён такі сабе быў. Невідавочна. Блін, усё яшчэ гара з усіх бакоў. Што у нас па ваге? 22 кілаграма з 34, які мы можам насіць. У нас ўсё даволі добра. Ага. І гара там яшчэ ўверху уходзіць. Халера. Самолет. Thank goodness. Made it through another night. Starting to feel numb. Так, мне падаецца, я не ўпэўнены ўвогуле, што на тую частку я магу падняцца. Я там ўсё яшчэ не бачу кавалкаў самалёта.
Наконт было абмеркаванне, я падымаў гэта, просто каб вы таксама яшчэ ведалі. Я гаварыў пра невялічкі праект, які дапаможа мне трошкі рабіць відосы, бо мне патрэбна шмат чаму навучыцца. І калі патрэбна зрабіць нават невялічкае відэа, это па тыпу палезь у незнаёмыя прылады, якіх ты не разбіраешся, як карыстацца. І зрабі. Ну, для мяне гэта даволі О, пад'ём. Адразу даволі шмат, ну, па тыпу ведаў, якіх у мяне проста няма. І нават запісу гука. Ну, то бок, чамусьці у стрымах праблемы такой няма. Ну, па тыпу, я проста гавару і гавару, як па тыпу, проста ў размове. Вось, а на відосе неякае жаданне зрабіць трошкі, ну, як у відэа людзі размаўляюць, скажам так. Трошкі па-іншаму яно гучыць. Не звычайнае балбатанне. Дык вось, які невялічкі праект. Зараз, з таго, што ён ужо пайшоў, я думаю, магу сказаць, што ён у працэсе і што ён будзе зроблены, таму як гэта выглядае. Хоць і павольненька, але будзе зроблены. Праект у перакладзе адной з анімэ, даволі старой адносна. І мне прапанавалі там дапамагчы агучыць. Вось, і я зараз спрабую сябе ў ролі... зараз... Галоўна, што не адваліліся. Я зараз спрабую сябе ў акторы агучкі. Так. Мы падняліся вышэй. Але што нам гэта дало? Пячору бачу. У мяне нейкая прафесійная дэфармацыя. Мяне смяшыць тое, што не смяшыць іншых. А тое смешнае для астатніх мне неяк банальна. Адным словам, філасофія ацабляе людзей. Можа. Так, мы ў цемры, у пячоры, нам добра, утульненька. І мы можам што? Нам патрэбна есці увогуле зараз. Так. Не, гэта патрэбна ли. Нам бы адпачыць. Але мы можам яшчэ даследаваць гэтую пячору перад тым, як ісці далей. Давайте факелам скарыстаемся. Вось, яшчэ пагрэе нас трошкі. Мы вельмі стомленыя, але ўсё яшчэ можам хадзіць. На гэта будзе страчваць нам здароўе, я забыўся. Нам трэба ўсё ж такі адпачынак у першую чаргу дзеля гэтага. Так. Нам у пячору самой не патрэбна ні халеры, акрамя таго, каб знайсці шлях скрозь яе. Таму шукаем проста шлях. Неяк. Праход нейкі ё. Нешта завісло там злева зверху. Вось знік. Агучваць цяжка, я не магу болей за паўгадзіны. Потым нервовы неяк. Мы агучылі першую серыю. У анімэ у яе прыкладна там 20-25 эпізодаў, нешта такое, мне падаецца 26. Агучылі першую серыю, маіх рэплік не тое, каб шмат, агучваў 3 гадзіны 10 першую серыю. Але гэта з незвычкі. Мне падаецца, наступныя разы будуць лепей. І нават не гледзячы на тое, што часу не хапае, гэтай 2-3 гадзіны на агучку адной серыі ў выходнае, гэта тое, што я магу сабе дазволіць. Плюс яшчэ ёсць кіраўніцтва па тыпу чалавека, які ўжо агучыў адзін серыял амаль поўнасцю. Агучылі поўнасцю, ён яшчэ не ўвесь выкладзены ў вольны доступ. Калі што, пра пераклады... Мармоль, так, мармоль. От таксі, наколькі ведаю, перакладзены, мне падаецца, ён не ўвесь выкладзены ў поўны доступ. Выхад. Але мы спынімся тут. Пагасім наш факел, нам яшчэ спатрэбіцца. І мармоль, ён добра, ён, скажем так, даволі начытаны. Хоць трошкі... Мы робім хутчэй у стылі як раздзелбайскім, але таксама з разуменнем, дзе мы робім, скажем так, нейкія моманты. Не тое, каб, скажем так, супер па правілах беларускай мовы. Але гэта значна лепей, чым тое, што вы чуеце ад мяне на стрымах.
Мой узровень такой сабе. Так, гарбаты я сабе не гатаваць не буду, я просто буду спаць. Будзем уначы падымацца, бо трэба пачаць. А яшчэ калі персонаж тэмпераментны. Мне пашанцавала. Я літаральна мне патрэбна проста гаварыць трошкі іншым тонам. Вось такі ў мяне персонаж. Ну, мне не той, каб шмат патрэбна. Я просто слухаю тое, што ён гаварыць, і ў мяне голас амаль у 100% супадае, і інтанацыя нават супадаюць. Шмат дзе. Моя жонка сказала, што адрозніваецца. Голас мой даволі моцны, але для мяне гэта як па тыпу, як звычайна размаўляю. Чуванне такое. Так, крэкер давайте зайдзем. Наконт тэмпераментных персонажаў я пакуль не спрабаваў дыапазон нейкі па тыпу там розныя інтанацыі вельмі моцна размаўляць. Яго такое яшчэ для мяне зусім нешта далёкае. Ось, але я думаю, што атрымаецца, калі спатрэбіцца. Ёсць думка агучыць яшчэ дадатковых персонажаў мне дапамагчы. Потому што на мармолі, на жаль, усе мужчынскія персонажы, а ў той анімешкі мужчынскіх персонажаў трошкі больш. Ну так, нармальна. Ну, пакуль прыкладна аднолькава па першай серыі, калі лічыць. Вось. Не, трошкі больш мужчынскіх, так. Трошачкі. Вось, але жаночых у нас ёсць жадаючых дзяўчын, якія гатовыя дапамагчы з гэтым. Так. Падаецца, там мядзведзь я адразу бачу. Першае, што я бачу, калі выходжу, з пячоры. Так. Дзе я? Я зноў апынуўся дзесьці. Кожны праход праз пячору, як, тэлепартацыю, но... Дзе я? Ага, пад'ём яшчэ ўверх, вось туды. Добра, пайшлі далей. Вось, а наконт нервовасці я нервуюся ад таго, калі спрабую відэа запісаць. Я нешта гэта вельмі эмацыйна. Разумееце, па тыпу стамляешся не фізічна, альбо там, ну, горла не дазваляе. Не, просто эмацыйна быццам бы з цябе высмакталі ўсё. Складана. Я не думаю, што гэта складаная штука. Я разумею, што гэта не ва ўсіх, я разумею, што гэта моя такая штука, але мне трэба ў некалькі крокаў гэта пераадольваць. Не атрымаецца скокнуць, пачаць рабіць і атрымаецца зрабіць. Я звычайна так і раблю, але дакладна з відосамі нешта не атрымліваецца. Не ўсё так проста. Так. Вяровак мы нейкіх па дарозе так і не сустрэлі, на жаль. І мы ўжо даволі доўга сядзім. Я прапаную... Гэтая пячора, мне падаецца, было маім захаваннем. Давайте паспрабуем узлезці ўверх. Да самага самалёта і знайсці пячору, дзе можна захавацца. Я магу захоўвацца? Не магу захоўвацца, на жаль. Можа, мяне захавае, калі я буду забіраць сігнальны пісталет. Можа, ў гэты момант мяне гульня захавае. Я проста ўжо жадаю яго забраць і на гэтым на сёння скончыць. Але, можа, я тут зараз разаб'юся ў лоб. Так, мне падаецца, могу добрацца, мне хапае энергии. Добра, што мы скінулі шмат вагі, пакінулі частку ў гэтым, у невялічкам доме гэтым. О, я атрымаў ачыўку за тое, што забраўся на вяршыню. То бок мы на вяршыні. Засталося толькі знайсці сам самалёт. Ну, гледзячы, дзе шасі валяецца, яно павінна быць дзесьці ў там напрамку. Згуляўся ты сёння, катушкі яшчэ дэманстрацыі не ладзяць? Не, пакуль не. Яны ядуць праз 1,5 гадзіны яшчэ. Толькі пачынаем гуляцца. Вось, таму нармальна. Але так я засядзеўся. Цікава, выпрабаванне патрабуе шмат па тыпу канцэнтрацыі на тым, што адбываецца. І ў мяне ніколі няма такога, што ў мяне ёсць па тыпу да халеры рэсурсаў, як у эпізодзе. Я такі ўжо проста іду, як іду. Яны па гадзінніку ядуць? Ну так, амаль. Ну, плюс-мінус там 15 хвілін, але прыкладна ў адзін і той жа час. У нас даволі такі расклад замацаваны. Ну, у нас як рытуал. З раніцы і ўвечары мы... Ну, калі я магу, я гуляюся, у асноўным жонка. З раніцы і вечары у нас гульня.
Потым адразу як толькі палавілі там пагуляліся, потым мы ядзім. Так, я ні халеры не бачу. Факелом давайте стараемся. Вот, потым мы ядзім, і днём з-за таго, што я працую з дому, то ёсць магчымасць пакарміць іх у сярэдзіне дня. Ну і вось так атрымліваецца 3 разы ў дзень яны ядуць. Так. Велізарны які самалёт. А чаму у мяне няма доступу ў другую яго частку, так? Не. Так, тут чо, карыснага? Яны час ад часу лічаць, што гадзіннік не слушны. Гэта так, гэта класіка. Сёння нешта спрабавалі. Вось ён, пісталет. Давайте не будзем яго пакуль падбіраць. Я збяру тут усе рэчы, які толькі бачу. This'll come in Тая handy. шклянка. Шклянка, бляшанка. І вось гэта. Але я не ўпэўнены. Я, як я карыстаўся, яна настолькі незручная, па тыпу нельга проста ўзяць папіць за яе. Вельмі незручны кантэйнер. Я бы лепей просто так пакінуў. Сігнальны пісталет. І даволі шмат ракет. Гуля, на жаль, не захавалася ў гэты момант, таму трэба ісці шукаць, ісці ў пячору, там хавацца. Вось, і, напрыклад, сёння яны літаральна былі за тое ж, каб іх пакармілі дзесьці. Блін, выкінуў. Не улятай. Яны літаральна жадалі, каб мы... Не гасіць. Я жадаў проста яго падняць вышэй. Чамусьці мне такое адчуванне было, што я магу. Яны паводзілі сябе так, быццам бы ім патрэбна на гадзіну раней, на 1,5 нават гадзіны раней есці. Мая раніца і ў каптюры мне ў ногі ўтыкае. Ну, залежыць ад чаго. Ну, па тыпу, ёсць два варыянты, з чаго... Яна ж адна, так, у цябе? То бок у цябе не некалькі котак. Правильно? Таму што, ну, уначы і з раніцы самы час гуляцца, ну, па тыпу, ось, палавіць нешта, і, ну, інстынкт падказвае, што трэба хаця б пагуляцца. Вось, і твае ногі, твае рукі, калі ёсць звычка асабістасці гуляцца з тваімі рукамі, то ўсё, што з-пад коўдры вылазіць, гэта ж, блін, ідэальная цацка. Ну, яна ж літаральна мышку нагадвае. Ідэальна падыходзячая рэч. Таму паляваць самае ўдалае. Але яшчэ, гэта наслаиваецца на тое, што калі ты падымаешся, праяўляеш увагу, якая кабзда тут. Прачынаешся увагу, альбо яшчэ і самае горшае корміш, то тады ўжо ўвогуле ідэальная сувязь атрымліваецца. Я магу пагуляцца з нагою, і мяне за гэта яшчэ і пакорміць раней. Ну вось прыкладна такое. Гэта ж ідэальная камбінацыя. У мяне на дробнакот сава, яму трэба гуляць, а як я спаць халадуся. Ну, у прынцыпе, яны палююць вось у сумерках, па тыпу з раніцы і ўвечары. Таму гэта самыя часы, вось чаму у нас з раніцы і ўвечары палявання. І кормім толькі пасля гэтага, то бок, каб было літаральна, вось як звычайны цыкл гэтых, ну, звычайны іх рытм жыцця, якім яны спачатку ловяць штосьці, потым ядуць. Нягледзячы на тое, што гэта гульня, але ўсё ж такі яны чакаюць, каб з ім мы хутчэй пагуляліся, а не чакалі. І такім чынам атрымліваецца, што сувязь, толькі калі пагуляемся, толькі тады паедзем. А ніяк па-іншаму. Я не ведаю, як мне спусціцца зараз. Я заблукаў, мне падаецца. Так. Хоць нейкі шлях знайсці. Я не ўпэўнены, дзе пячора гэтая. Давайте поднимемся трошки выше, может простой бок спустить. Вагулю тільки треба. Ну, собаки, зрозуміло, трошки інше. І ритм у їх трошки інший. Ну, як трошки, значно інший. Це зовсім інші ритми і інші ожидання в різні моменти. Ось, а так у туалет, это, ну, тут ждаєш, не ждаєш. І покормити потрібно. Так, мне падаецца, нідзе я тут не спушуся, адзіны шлях гэта вось простой, які я падняўся. Мне падаецца, глядзіце, я зараз гляджу літаральна на... Я не ўпэўнены, на што я гляджу. Не, гэта не тое. Мы з іншага боку гары зараз.
Ну, коты полностью об рытуалах. По типу, ёсць невялічкі рытуал, нават рытуалы, якія вы не закладваеце, вы можете толькі часткова на іх уплываць. Але яны такія, ведаеце, як, ну, карга-культ ёсць такое ў іх, по типу, трэба нешта зрабіць, каб нешта атрымаць. Яны вельмі лёгка падкія на гэтыя рытуалы. Напрыклад, што по типу мяне не пакормяць, пакуль мяне з раніцы вось чалавек не пагладзіць, вось, ну, вось, як прыклад, хаця бы секунду, то нічога далей не будзе. Вось такая штука. На рытуалы мы можам уплываць, але мы можам іх змяняць, скажем так. Мы можам кіраваць імі, каб атрымліваць нейкія свае бонусы чалавечыя. Напрыклад, вось пакуль са мной не палежыш 5 хвілінак, нічога не будзе. Але каты ж, ну, я говорю зноў жа, гэта мы па тыпу спрабуем накласці іх. Ім трошкі похер на гэта. У нашай ёсць у адной, у нас два, атрымліваецца хлопчык і дзяўчынка, братик і сястрычка. У сястрычкі ёсць звычка, знайшлі, першая вяроўка. У яе звычка, калі яе кормяць, абавязкова, вось пакуль перад тым, як карміць, ёй патрэбна неяк пэўную колькасць кругоў нагарнуць па кухні, пакуль яна іх не зробіць, яна нават не спыніцца і не будзе ежу атрымліваць. Плюс пры гэтым, калі я, напрыклад, не на кухні ў гэты момант, то яна прыйдзе ў любым месцы хаты, прыйдзе да мяне, пагладзіцца, і толькі два разы альбо максімум 3. І потым бяжыць ужо есці. Ну, па тыпу, пакуль яшчэ ежу накладваюць, яна чакае, вось, ну, наварачвае вось гэтыя колы і прыходзіць да мяне, каб пагладзіцца, і толькі потым яна можа нармальна паесці, потому што вось, ну, не працуе ніяк па-іншаму, правілы такія. Кот дапамагаў. Мне чамусьці яшчэ, вось, ну, пакуль я працую, каты мяне ігнаруюць. Але, блин, я сяджу за кампом столькі, што ў адным месцы, што мне падаецца, яны, пакуль я не устаю за кампа, яны мяне ўспрымаюць як проста частку, не ведаю, проста як шафу, не ведаю, ну, прыкладна такое. Я не магу знайсці месца, дзе спусціцца. Я заблукаў. Дзе яно? Я бачыў шасі, калі падымаўся, так? Вось яно. Атрымліваецца, што дзесьці вось тут павінна быць месца спуска. Мне падаецца, я ўжо нормальную такі, блин, пару гадзін тут блукаю, туды-сюды. Не знайду. Так, вось гэтае шасі мы бачылі. Атрымліваецца, што вось каля гэтага каменя павінна быць спуск. Мы ўзялі з сабой вяроўку. Вось, 28-29 у нас. Мы нават маглі б узяць яшчэ адну, калі б знайшлі. І мы можам скарыстацца ёй, каб скараціць сабе шлях назад. Добра, што ўніз мы спускаемся значна хутчэй і патрабуем менш энергіі. Міхалеры, сябра, які, зараз зачытаю, быў у мяне ў школьныя гады сябра, яму плацілі суседзі, каб ён іх сабаку выгульваў. А ён выпускаў яе з пад'езду, а сам дадому і ў комбу сядаў гуляць. Ну, аптымізацыя, што сказаць, я не падтрымліваю. Ну, я ўпэўнены, дамоўленасць была не да гэта, а дамоўленасці трэба выконваць. Так, пачакайце-ка, гэта яшчэ адзін спуск ёсць. Магчыма, я магу скараціць сабе шлях, так? Куды ён мяне прывядзе? У нешта знаёмае, альбо зноў невядомыя далі? Так, вось тут мы спусцімся. Хата павінна быць, дзе яна можа быць? Хутчэй за ўсё... зразумеў, я прыкладна зразумеў, дзе мы. Ладно, не ўпэўнены яшчэ. Давайте спусцімся. У нейкі момант сабака збегла, больш яму суседзі не давалі. Я не здзіўлены, гэта было павінна раней ці пазней такім скончыцца. Па тыпу, калі бы іх была нейкая дамоўленасць, я ўпэўнены, што ў іх кантракце было бы прапісана, што на такі выпадак, калі ён не выконвае свае абавязкі. Ось. Ну, па тыпу, гэта ж рэальна, ну, гэта праца. Ну, да гэтага трэба сур'ёзна ставіцца.
Блін, собаку доверили чоловіку, який просто, блін, літерально продьобував. Просто як пошансує. Капець. Ну і живе, мені подається, все нормально у його. Нічого його не хвилює. Так, я візьму ще одну. Я шукаю хоч... Просто дзеля того, каб сховатися і заховатися, я шукаю зараз печору. Але я пакуль не бачу нічого такого. Так, почекайте, гэта мае крокі альбо чыі? Я спадзяюся, не медведя? Выглядае як медведя, але яны ідуць у тым напрамку. Ну, у сэнсе, адтуль, адкуль я толькі што прыйшоў. Так, гэта крокі медведя, велізарныя лапы. То яшчэ чалавек падарунак. Ну, я, в прынцыпе, не здзіўлены. Я думаю, гэта не адзінае яго дасягненне. Так, меня адзінае засмучвае. Я не ўпэўнены, дзе дакладна знаходзіцца хата, у якой я быў. Мне падаецца, яна вось прыкладна на тым напрамку, якім я іду, але ўпэўненасці няма аніякай. I can't feel my hands. Мы замярзаем, мы стомленыя, але і пячоры ніякай не бачым. Так разумею, нам больш за ўсё зараз паветра перашкаджае, так? Чаму мы так павольна ідзём? Так, это ветер. Так, адпачнем. Блин, хоць штосьці знайсці. Пачакайце-ка. Я полностью круг абышоў. Так, это пад'ём наверх яшчэ. Не-не-не, мы заблукалі. Это быў пад'ём. Мне трэба яшчэ спусціцца неяк. Блин. Куды ісці-то? Яшчэ і надвор'е сапсуецца, сярэдзіна ночы. Спаць хочацца. І, ну, паесць не вельмі, але замярзаем патроху. О, пачакайце, мы нават саграваемся, калі мы за гэтым схаваліся. За камянямі. Ужо няблага. Адзінае, што я не помню, з якога боку гары я зараз. Заўтра на працу да боса. Так. Ну, ужо есці жадае. Так, камяні. Зараз бы любую пячору знайсці. Любую. Ці магу я рызыкнуць і спусціцца вось тут, літаральна просто па камянях хоць гэтых. Я рызыкну. Бо мне нейкі спуск патрэбны. Могу зламаць сабе, пераламаць усё, пакуль спускаюся. Так, бо ўверх я падняцца з гэтага не магу. О, блин. Што ж такі адбылося? Так, будуць вырашальныя. І запясце. Перавязаць трошку. Добра. Дзе я? Што гэта за месца? Якая частка гары? Это, мне падаецца, самае складанае пытанне. Бо мне патрэбна ўніз, а я не ўпэўнены нават, на якой вышыні я зараз знаходжуся. Рызыка перахаладжэння. І плюс яшчэ замярзаем і яшчэ жадаем адпачыць. Так не говорите, што гэта будзе мой канец. Я зараз іду па шляху, які проста правядзе мяне куды-небудзь уніз. Просто куды-небудзь. Здаецца, мы зараз з-за таго, што ў нас літаральна мы падмёрзлі ўсё. Мы зараз вельмі хуценька страцім усё здароўе. Ах, халера, яшчэ не надвор'е ніякае. Бачна нейкую пячору? Не.
Сагрэцца нам лёгка. Мы нават можам просто вось з тым адзенне, якое зараз ёсць, можам просто стаць за камянём і ўжо грэемся. Але стомленасці гэта нас не пазбавіць. Die if I don't warm up. Блин, усё менш і менш бачна. Можна выкидывать, не дапамагае. Давайте хоть поядзім, мне не ведаю. Хоць штосьці выправім. А, у мяне ж ёсць энергетык. Давайте, можа, яго вып'ем. Хоць штосьці. Давайте яго. Стомленасць часова паднялася. Добра. Хоць штосьці. Блин, на дворе толькі сапсавалася яшчэ горш. Калі мы выйдзем, самае цудоўнае, што я магу зараз пабачыць, гэта прыйсці кудысьці і пабачыць ваду замёрзлую. А не, яна не толькі ўнізе. Ну, просто хоць просто знайсці раку, па якой мы можам сысці ўніз. Мне падаецца... Так, гэта камень, па якому можна спусціцца, толькі я не бачу, ці ёсць каля яго вяроўка. Куды ты вядзеш? Гэта вядзе ў пячору, падаецца, так? Я ведаю, дзе мы. Але гэта не дапамагае зараз. Вяроўкі, на жаль, няма. А, можна ж захавацца яшчэ тым, што адпачнем. Блин, вось я пра гэта не падумаў. Але адпачнуць бы добра было бы ў месцы, якое плюс-мінус у бяспецы. Я не бачу, куды я іду. Яшчэ супраці ветра іду. Ці далёка? Мне падаецца, там далёка ўніз, так? Можа тут камень ёй нейкі. Зноў жа. Блин, не бачу ні халеры. Дрэва яшчэ якое не заўважу. Давайте вось за гэтымі камянямі там схаваемся. І просто распалім сабе. Навошта нам распальваць? Нам же тёпла. Мы можем просто легче тут. Літаральна. Ну вось, мы схаваліся ад ветра, нам ужо цёпла. І яшчэ тут раскладзем наш спальны мяшок. So cold. Вось. Wanna lay down for a bit. Бонус цёплага ложка адчуваецца як -1. Ямку выкопаць. А ці... Ну, так, тут же былі нейкія. Палонка. Што для яе патрэбна? Ага, Ice Fishing... А, не, гэта, чакайце, гэта не палонка, вось. Нежнае сховішча. Палкі 15 і тканіна 5. Не, ну такое не пацягну ўжо. Так. Адпачываем. Колькі мы працягнем, как думаеце? Нам вельмі холодна. Давайте пачнем... Блин, рызыкну і адпачну 4 гадзіны. Угу. Мы перажылі гэта. І нават неблага сябе адчуваем. Я думаю, мы можам яшчэ паспаць да раніцы. Нават увогуле давайте спаць, пакуль не адпачнем, бо нам яшчэ лазіць і лазіць, нам уся энергія спатрэбіцца. Это захавае нас яшчэ, так? Захавала. О, цудоўна. Бачу наш усё. Толькі мы галодныя, каб да. Но это будзем ужо вырашаць на наступным стрыбе. На гэтым я вас пакіну, перадам вас далей. Паглядзім, хто у нас чым займаецца. Давайте. Затрымаўся я сёння. Darkest Dungeon вось сёння пачаў Nine Ravens. Давайте да яго. Вось. І пабачымся заўтра з вами на... Блин, не тое. Ну, рейд канала. Зноў змяніўся змяніўся інтэрфейс, вы глядзіце. А ці можна, калі ласка, толькі да тых, каго я фолоўлю. Вось, дзякуй вялікі. Адпраўлю вас на Darkest Dungeon. Заўтра будзем гуляць у Invincible. Гэта хутчэй за ўсё будзе апошні стрым па яму. І жадаю вам добрага вечара. Вжух.